Добрый дзень, вітаю. Усіх вітаю. Сёння працягваем Blueprints. Наш рогалік ідзе далей, давайте адразу 20-й дзень запускаю. У чым сэнс Blueprints? Я, можа, ўжо мільён раз распавёл. Ты, калі вы тут раптоўна на запісе трапілі, то гуляем. Гэта ўжо не першае праходжанне, гэта ўсё ў плейлісце накідана на Ютубе. Калі вы глядзіце гэта на Твічы, то вы можете знайсці яшчэ стрымы. Мы літаральна амаль кожны дзень гуляем у Blueprints. Blueprints гэта рогалік, але і пазл. І пазл, і рогалік, і пазлавы рогалік, і пазлы тут гэта аснова гульні. Пры гэтым асноўны геймплей якраз такі не у якога-небудзь аднаго пазла, напрыклад, патрэбна адну толькі рэч, як, не ведаю, сакабан, напрыклад. Вырашаць адзін і той жа пазл кожны раз. Не, якраз такі ў яго падыход трошкі іншы. Патрэбна вырашаць пазлы, метапазлы і схаваныя пазлы мелкія. Кожная дэталь інтэр'ера можа быць часткай пазла. Ну і вы, карацей, павінны... Усё залежыць ад вашай увагі і кемлівасці. Вітаю, містер Сінкер. Нешта я. Дык вось, што ў нас? Ага, зараз мы да гэтага вернемся. Наш будынак, у нас ёсць на старце усяго, я хацеў сказаць, 2 пакоі, але зараз у нас дадаўся адзін пакой, які будзе фіксаваны. Foundation. Учора мы на стрыме адчынілі гэты пакой. Ён быў рэдкі, і ён, я так разумею, не часта з'яўляецца. Так вось гэты пакой зафіксаваўся. І зараз ён будзе заўсёды ў гэтай кропцы. То бок мы заўсёды можам ім скарыстацца. Гэта, у прынцыпе, няблага. Ён яшчэ і на ўдалым месцы. Мне падабаецца яго пазіцыя. Ён на ўдалай кропцы. Цікава. Добра, давайте мы далей будем... Дзе ў мяне тут нататнічак мой? Я буду далей расстаўляць гэтыя самыя фігуры. Мне патрэбна для вырашэння пазла. Есть один пазл, для тых, хто не ведае. Я учора яго ўжо пачаў спрабаваць вырашаць. На Black and White управляецца 200, дзякуй вялікі. Я пачаў вырашаць один пазл. Гэта пазл з шахамі. Вось. І для таго, каб гэты пазл вырашыць, пачти паказаць, ведаеце, на Black and White правіцца 2500. Давайте я пайду, літаральна пакажу адразу гэты пазл, і яшчэ зайду у гэты самы. Вось тут прайсці. Канцэпт гульні такі. Патрэбна знайсці 46-й пакой у 45-пакаёвым доме. Гэта асноўная ідэя, з чым мы адпраўляемся ў маёнтак. І на гэтым шляху нам патрэбна вырашыць пазлы ў пазлах і яшчэ трошачкі пазлаў зверху і невялічкіх пазлаў і яшчэ пару загадак. Так, пачакайце, я забыўся, гэта на ліфт патрэбна. Дарэчы, і нават гэты ліфт патрэбна праз пазл вырашаць. То бок, як бы вы пачынаеце гульню даволі з малага. І пакрыху вы ведаеце, усё лепш ведаеце маёнтак, яго гісторыю, і ў выніку пачынаеце ў ім арыентавацца. Вось, і плюс трохі плюс-мінус разумець, што адбываецца і як з гэтым можна жыць. Гэты ліфт вядзе ў старыя руіны пад маёнткам. І сярод гэтых руін ёсць некалькі нататак, зачыненыя дзверы і... Дзе яно? Блин, тоненька свеціць, ні халеры не бачу. У цемры тут. Во, вось гэты пакой. Бачыце, так? І вось, у сярэдзіне пакоя знаходзіцца шахматная дашка, не зусім звычайная, як вы бачыце. Як вы можете паглядзець, яна нагадвае маёнтак. Яна і ёсць маёнтак. Маёнтак мы павінны будзем збіраць, і ў некаторых пакоях знаходзяцца шахі, ну, то бок, знаходзяцца фігуры. І гэтай фігуры, калі паставіць пакой, ну, нейкую фігуру, карцей, як гэта патлумачыць. Калі ў пакоі знаходзіцца, напрыклад, вежа, давайте покажу, то можна будзе паставіць вежу на гэтую кропку, і яна засвеціцца. То бок, на гэтую кропку можна будзе расстаўляць гэтыя шахі. Мы ведаем, што ў мяне тут адзначана. Трэба ставіць правільныя пакоі ў правільныя пазіцыі. Для таго, каб штосьці атрымаць, я не ведаю. У выніку у мяне ёсць, напрыклад, я ведаю, што ў мяне ёсць вежа, ну, у мяне тут складваецца,
Я ведаю, ну, вежа, у мяне ёсць біскуп, у мяне ёсць пешкі, пры гэтым некалькі пакояў з пешкамі, іх даволі шмат. Біскупаў у мяне адзін, але я бачыў 2 як мінімум. І дзесьці калісьці я бачыў каня. На жаль, я не запісаў, якая, ну, якім пакоі быў конь. Кароль і каралева яшчэ пакуль невядома дзе. І гэта праблема трошкі, ведаць бы, дзе знаходзіцца кароль і каралева. Ось. Так. У цемры складана трошкі арыентавацца. У выніку гэта і ёсць наша загадка. Я не ўпэўнены, што мы её сёння развяжам. Ну, ўжо, з-за таго, што загадак шмат, таямніцы тут проста паўсюль, то я буду проста рабіць штосьці. Ну, як будзе атрымлівацца. Таму што я жадаю составіць як мага больш усяго 45 варыянтаў для першай фігуры. Ну так. Дык справа ў тым, што мне патрэбна, ну, я пакуль што я раблю зараз. Я записываю назву пакоя і пішу, калі я знаходжу ў пакоі нейкую фігуру, то я записываю насупраць гэтую фігуру. Вось што я раблю літаральна. Такім чынам я збіраюся... Знайшоў ли? Дык ён жа быў. Вось ён. Вось он там. Ён на месцы, нікуды не згубіўся. Вітаю, Рэгана. Што я раблю? Я зараз записываю, калі знаходжу ў пакоі фігуру, я записываю сабе ў нататнічак назву пакоя і гэту фігуру, якая там знаходзіцца. Гук заціхі? Ды не, той же самае, як і учора. Літаральна налада не змяняў. Просто тое ж самае. Гульня даволі ціхая. Ну, калі так ужо казаць, то гульня ціхая. Так, бомбасховішча. У бомбасховішчы там ёсць толькі сейф, і можна абараніцца 3 чырвоных пакояў. Чырвоныя пакоі мяне не вельмі клапоціць, давайте сёння прадметы возьмем. Так, молаты. Молат. О, вось гэта крутая штука. На жаль, вельмі рэдка трапляе. Некаторыя дзверы можна будзе проста адчыніць без ключа. Эканомім трошкі на ключах сёння. Моя мэта ёсць у маёнтку дзіўны пакой вось гэты. І як яна прыхожая па тыпу. Пакой на ўваходзе, карацей. Прыдбаннік, я не ведаю, можна па-рознаму. Калі фігура свеціцца, калі яна на папраўным месцы, тады можна падборам. Не зусім. Мне патрэбна... Так, можна, але гэта не... Ну, гэта больш... Тут важна атрымаць правільныя пакоі, разумееш? Мы можам сабраць цэлы дом без усіх фігур. І таму, колькі б мы фігуры не... Ну, калі мы не спрабавалі, мы не збярэм гэтую камбінацыю. Таму мне патрэбна ведаць, які пакой я адчыняю наступным. Напрыклад, я збіраюся, у меня ёсць калідор, парлор і яшчэ адзін калідор. Ні ў водным з іх няма, наколькі мне вядома, фігуры. Мы будзем яшчэ правяраць зараз гэта. Вось у калідоры дакладна няма, яна пустая. Парлор я не памятаю. Мы, дарэчы, правяралі яго на фігуры ці не. Трэба асцярожна агледзець, каб упэўніцца, што фігур няма. Ёсць пешка. Ну, давайте, няхай будзе яшчэ і пешка. Зараз нататнічак мой. Парлор. Пешка. Добра. Тут яшчэ ў гэтым пакоі ёсць свой пазлік невялічкі. Ёсць. Ну і больш нічога. Так, дзе я пешку пабачыў, дарэчы, вось тут. О, калі хто не заўважыў, у шафе стаіць. І гэта лічыцца. Я так разумею, неважна, якога памера фігура, галоўнае, што яна ёсць. Як толькі вы проста знайшлі сам факт, што ёсць фігура нейкая, то ўсё, гэта лічыцца, што яна ёсць. Дык вось, калі сюды, там унізе, паставіць на гэты пакой пешку, то яна засвеціцца. Мне патрэбна расставіць 6 фігур. Як гэта зрабіць? Пытанне яшчэ тое. Так, є мы у скрыні з выразам А. Не, пачакай, выразам А, гэта не то. Гэта просто with a statement containing the letter B. Так, у чым сэнс гэтага пазла? Адна скрыня абавязкова хлусіць,
Одна скрыня абавязкова кажа праўду, і толькі ў адной скрыні ёсць гемы ўзнагарода. Гемы знаходзяцца ў скрыні з выразам, якога ёсць літара Б. Літара Б тут ёсць. Ну, гэта можа быць праўдай, так? Гэта таксама можа быць праўдай. Гемы ў скрыне з выразам, у якога ёсць літара У. Гэта хутчэй на праўду падобна. А блакітная хутчэй за ўсё хлусіць, таму што літара Б ёсць ну шмат дзе. Тады гэта вось гэта. Тады будзе пешка 1-4. Блін. А што я не так зрабіў? Тут сказана у тому, якому літара У ёсць. І ёсць толькі адна скрыня з літарай У. А калі гэта праўда, а гэта можа быць і, ну, неправда, ну, гэта можа быць праўда тэарэтычна, але тады атрымліваецца у любой скрыні можа быць, таму што літара Б ёсць ва ўсіх трох выразах. І гэта хлусня нейкая. Лухта нейкая. Реально, просто, ну, калі гэта неправда, то атрымліваецца праўда вось гэтая. Гемы у скрыні, у якой выраз мае літару Б. Але літара Б ёсць у слове бокс. І атрымліваецца бокс, бокс, бокс. І ўсе тры тады правільныя. І гульня, гэта што за, блін, просто гульня з шансамі. Але ранейкая. Так. Далей спальня. О, я бачу. Прадмет выразу. Тут же няма нічого. Тут мы не бачили ніякай фігури. А, не, ёсць. Бедрум, так, у мяне ўжо бедрум адзначаная. Добра, пайшлі далей. Патіо можна... Не, патіо пакуль рана. Давайте вось гэтую. Вось. Калі пешка будзе на 1-4, то мы можам паставіць пешку на 1-4, альбо, напрыклад, вось сюды. Пешак і яшчэ адну знайшоў. Дэн у мяне таксама адзначана. Гэты пакой у мяне таксама ёсць. То бок пазіцый шмат. І вось у гэта мяне трошкі клапоціць, таму што пазіцыя атрымліваецца да халеры магчымых, а фігуры ёсць, ну, рэдкі кароль і каралева яшчэ не траплялі ні разу. І вось гэта трошкі праблема. Так, гэта будзе тупік, таму мы проста возьмем рэсурсы сабе. Няхай з тупіком. Ёсць яшчэ пазл, не ўпэўнены, што за пазл, але нам вядома, бачыце вось гэтыя партрэты? У кожным пакоі ёсць два малюнкі. Storeroom. Давайте-ка, я бачу тут пешку. Storeroom. Пешка. Ёсць. Обсерватория. Давайте обсерваторию одразу возьмем, нехай будем. Обсерватория корыстная. О, у обсерватории есть конь. Обсерватория. Конь. Есть. Что у нас сегодня за сузорье? Гемал, ажно 5 і ключик яшчэ. Цудоўна. Царква, блин, неудалые планы. Давайте... Ну, царква плюс-мінус, але я не жадаю сабе дадаваць пакою, якім... Ну ладно, давайте царква няхай будзе. О! У царкве ёсць біскуп. Лагічна. Царква, біскуп. Добра. Яшчэ ем. Дайте-ка мне момент. Мне нешта ўсё паведамленні скочуць. Зараз.
Ага, окей. Не, гэта так не спрацуе. Давайте-ка гэта паведамленне так просто не прыбраць. Вось так, можа быць, спрацуе. Вось. Знайшлі, нам трэба знайсці, чым запаліваць святло. Свечкі ёсць у царкве. І гэтыя свечкі, калі іх запаліць, яны запусцяць нейкі механізм. Гэта мы вычыталі у адной з кніг. Так. Цікава, а што за прадмет можа запаліваць святло? Ну, вядома, што нейкія... Мы проста не бачылі такога. Ну, мне цікава, што... чым гэта можа быць. Можа, яго трэба знайсці дзесьці па сюжэце. Бойлерная. Давайте бойлерную. І гакнем сюды. У бойлернай ніякіх фігур я не бачыў. О, дарэчы, можна пакапаць будзе ў бойлернай. І я сабе атрымаў... У гэтым пакоі, калі у яго энергія ідзе, ён не будзе працаваць, так? Мы атрымалі, дарэчы, сабе, для тых, хто прапусціў, мы у вось гэты пакой, якім я зараз, мы атрымалі ў папярэднім забеге учора. І ён зафіксаваны, што самае цікавае. То бок ён заўсёды будзе тут. Мы нават пачалі гульню з ім. То бок ён заўсёды тут будзе знаходзіцца. Гэта даволі круто. Таму што ён як мінімум дае ў сярэдзіне мапы, у ідэале яго было бы яшчэ вось на один квадрат вышэй был паставіць, калі б я мог, я ўвогуле не ўпэўнены. Ён бы дазваляў мне праходзіць у самым цэнтры маёнтка, бо бывае такое, што мы замыкаемся і не можам прасоўвацца далей. Вось, а так у нас даволі прамы праход. У ідэале ўвогуле, каб ён у 4 бакі шоў, это была бы вельмі моцная штука. Спрабуем адчыніць. Не атрымалася. Дворик. Давайте дворик. Оп. Металлодетектор есть у им. Давайте заберем. Угу. И пойдем направо у им. Покой для малявання. Библиотека. Але тут гэта зачыніць проход. Альбо гостевый покой. Покой для малявання. Давайте будем вытягивать тыя покои, якіх у нас тут, у меня тут у спісе няма. Опа. Металлодетектор. Где? Опа, ключик. У гэтым покоі ёсць пешка. Зноў жа, невядома, дзе кароль і каралева. Пешка. Ёсць. Нешта нет. У нас набор адмычак, і яны ні халеры не адчыняюць мне. Так, сауна і помпу. Давайте вось гэтыя паставім яе. Басейн. Бо у басейне ёсць, ён дадае ў драфт яшчэ вельмі пару пакояў, якія я жадаю атрымаць сабе помпавы пакой. Бо жадаю пагуляцца трошкі з пазлам. Мы толькі один раз до таго пакоя дабіраліся. Я бы жадаў ім скарыстацца. Так, можа варта вярнуцца зараз. Мы зараз далёка забраліся, а у нас яшчэ левы бок не адчынены. Увогуле, самы пачатак. Я могу. Давайте літаральна ў самы пачатак пойдзем. І... Альбо праз царкву. Не, давайте ў самы пачатак. Там свой шлях адчынім просто. Я правильно иду? Правильно иду. Улева спрабуем. Акварыум цудоўна. Нам бібліятэка патрэбна яшчэ. Альбо 3 гема. 3 гема насамрэч больш крытычна. Бібліятэку мы яшчэ адчынім. Угу. Дарэчы, гэты герб уже мае сэнс. Мы бачылі фамільнае дрэва, іх сямейнае, і гэта літаральна 2 сямейства, і герб гэта раздзеленыя 2 герба.
двух сямей. Так, і я не распавёў, дарэчы, пра партрэты. Гэтыя партрэты пакуль невядома, куды яны пайдуць. Я не ведаю, куды, у чым сэнс пазла. Я мог бы замаляваць усё поўнасцю, увесь маёнтак з гэтымі партрэтамі, што насамрэч можа было б варта і зараз займацца, таму што гэта дакладна будзе важна. Яны заўсёды фіксаваныя, то бок вось гэтыя партрэцікі, яны заўсёды фіксаваныя. І неважна, які пакой вы нам гэтае месца прызавеце, там заўсёды будуць адны і тыя ж малюнкі ў той же самай, ну, у той же самай пазіцыі. Вось, то бок, напрыклад, на ўваходзе заўсёды два малюнка ад них, на 1-2, вось тут, дзе мы зараз знаходзімся, заўсёды чёткі ломік і гэтак далей, і яно будзе заўсёды паўтарацца. Так, і вось тут у мяне атрымліваецца толькі калідоры можна паставіць. Это насамрэч не крытычна, мы можам там гульню і далей працягваць без гэтага месца, але шкада, тут можна ў пачатку на нармальных, не выкарыстоўваючы рэсурсы, даволі проста адчыняць шмат чаго. Так. Оп, монетка. Кухня альбо калідор. Давайте калідор. Таму што тут у нас будзе скрыначка і о, яшчэ гемаў. Так, тады улева. Офіс. Офіса даўно не было. Давайте офіс. Я не ўпэўнены, ці ёсць у ім фігуры нейкія. Кароль ёсць у офісе. Нарэшце мы караля знайшлі. Тады каралева павінна быць дзесьці, ну, па такой логіцы, каралева павінна быць дзесьці ў пакоях ледзі. Ну, калі так будзе. Король. Так. Нотатка. Бла-бла-бла. І доступны гэтай кнігі для набывання ў Рэдзінгтоне. Although passing of the barons, hearing for the major. Яшчэ мне гэта нотатка не вельмі чагосьці кажа. Так. Ну ж нічога не схавана тут. Ну, по выглядзе не. Не ведаю, на што я спадзяваўся. Так, гэта у нас сейф. Ад сейфа у нас пароля няма, наколькі мне вядома, так? У нас ёсць толькі фальшывы пароль ад сейфа. Зараз нотаткі погляджу. Так, толькі фальшывы код ад сейфа ёсць. Ну ладно. І сам тэрмінал. Что гэта такое? Пачакайце-ка. Я не памятаю гэта... Блин, я што, не правяраў у офісе тэрмінал? Ага, можна выплата. Карацей, ёсць... Можна правесці выплату па ўсяму маёнтку. Ва ўсіх пакоях абслугі будзе з'явіцца грошы. Але толькі там, дзе ўжо яны ёсць зараз у будынку. Распаўсюдзіць золата ў будынку. Распаўсюдзіць па маёнтку золата. Гэта не блага. У нас даволі шмат пакояў. Давайте распаўсюдзім золата, таму што мне падаецца канкрэтна пакоі працаўнікоў. А што будзе з гэтага лічыцца тады? Ну, потому што лічыцца пакоем працаўніка? Таму што яны не выглядаюць, ну, бойлерная максімум, я магу уявіць сабе. Давайте абодва. Альбо не. Так. У галоўное меню давайте выплату гэтую. Я не ўпэўнены, што я зрабіў, але эксперыменты. Эксперыменты гэта важна, толькі так мы даведаемся, як што працуе. Так, у нас можна тупік зрабіць сабе. Альбо тупік, альбо згубіць палову сваіх крокаў. Крокі мы губляць не будзем, я не вельмі гэтага жадаю.
Давайте незвычайно рэдкія пакоі пойдуць. Няхай яны. Больш верагоднасць рэдкіх пакояў. А дзе? А вось яна манета. Это пешка у салярыуме. А я вызначаў? Так, пешка ў салярыуме. У мяне ёсць гэта. Так. А дзе? Вельмі далёка быццам бы. Я не разумею. Блин, толькі крокі губляю. Зноў жа, тут час ад часу бывае такое, што... Ну ладно, гэта не той раз. А, вось яны грошы. Офіс гэта таксама гэты атрымліваецца. Так, бойлерную можа быць. Можа быць у бойлерную. Давайте. Наперад мы з-за таго, што карткі няма, не прасунемся. Ну тут я нічога такога не бачу. Ладно. Ідзем тады. У нас насамрэч выглядае так, што у нас толькі адзін праход, і калі нам зараз не пашчасціць, то да свідос будзе. Гэта будзе канец забега. Пае. Усе калідоры у калідорах будуць зачынены. Адчынены наадварот. Давайте яе. Пае. Крутая штука. Ёсць у нас адзін калідор, у якім вельмі шмат дзвярэй. Дже Аріена. Барон Эдвін Сінклер. Граф Айзек Гейтс. Уильям Эпсон. Томас Сінклер. І Ніколас Кей. У нас ёсць дрэва фамільнае, але частка з іх не на фамільным дрэве, наколькі я разумею. О, блин. Не вельмі падабаецца мне, гэта нема... Плюс один крок за кожны пакой у вашым доме. Ну, гэта будзе канец гульні тады. Але я вельмі жадаю пабачыць Master Bedroom. Гэта по тыпу, ну, як гэта, спальня гаспадароў. Ну, по тыпу галоўная спальня. Мы яе яшчэ не атрымлівалі. І я бы жадаў яе пабачыць. Дарэчы, Румпус Рум, наколькі памятаю, там біскуп. Я так і запишу адразу. Румпус Рум. Біскуп. Я прапаную сёння ўзяць пакой гэтых самага. Галоўны пакой, таму што ён рэдкі вельмі, і не заўсёды нам будзе дастаткова гемаў на гэта. І на гэтым мы скончыць як бы забег. Яшчэ адзін раз гэты пазл. З іншым сімвалем. Халера. Цікава. Чакайце-ка, а вось у гэтым выпадку пакуль ён чорна-белы, яго магчыма ўвогуле вырашыць, мне падаецца. Гэта, мне падаецца, гэта адзін з тых пазлаў, у якіх ты павінен альбо ўсё размаляваць, альбо ўсё ад усяго пазбавіцца. Нешта такое. Я толькі не умею іх вырашаць, вось у чым праблема. Ёсць адна маленькая праблема. Так. А як жа гэта робіцца? О! Не спрацавала. А можа наадварот замаляваць патрэбна ўсё? Ну, хутчэй за ўсё не, мне не атрымаецца. Усё замаляваць не атрымаецца. Таму што я не магу на шэры націснуць і пераключыць назад. І-за гэтага гэты пазл у гэты бок не вырашаецца.
То бок, ну, ўсё замаляваць... Не, ўсё замаляваць не атрымаецца. Таму што я не магу націснуць вось на шэренькі і замаляваць вось гэтае суседняе. А гэта значыць, што гэта шлях заўсёды ў адзін бок. Я магу як бы больш зрабіць, я магу размнажаць іх, але не бясконца. У мяне заўсёды будзе апошняя, на якую я націснуў, яна будзе шэрая. Заўсёды. І вось яна. Ну, па тыпу, я не магу яе пераключыць назад ніяк. У гэтага няма выхада, як бы. Вось у гэтым праблема. Бакавыя кнопкі, вось гэта. Я не ведаю... Опа. Што я зрабіў? Я магу паглядзець маё рашэнне? Я не зразумеў, як я зрабіў гэта. Мой allowance падняўся на 2. А, вось тлумачэнне гэтага пазла. Mora-Jai Boxes. Была папулярнай... Я не ведаю, як я вырашыў. Я абсалютна не разумею. Я просто натыркаў і па тыпу націснуў. Так, была папулярнасць у 30-е сярод... Блін, гэта было ідэальна. Я так разумею, гэта і быў трэніровачны пазл. І я павінен быў з яго пачынаць вучыцца. Так, это маленькія механічныя скрыні з пазлам з'явіліся з выспы Mora-Jai як гульня для дзяцей, але хутка набрала папулярнасць сярод замежнікаў, якім падабаліся б кампактныя скрыні, адначасова як і гэты самае, як і скрыні для захоўвання рэчаў, так і для свайго адпачынку на доўгіх падарожжах. Праз час скрынкі распаўсюдзіліся ад порта да порта і у канцы канцоў знайшлі свой шлях да дамоў і сэрцах па ўсяму кантыненту. Я буду называць кантынентам, таму што яны кантыненты называюць realm, ну, па тыпу як мір. Традыцыйная скрыня Mora-Jai раздзеліваецца на... мае гэту крышку, пакрыўку, у якой ёсць... Карцей 3х3 вось гэтая штука. Ну, слова грид у мяне не згадваецца ў галаве. Белых і шэрых тайлаў. Кожны белы тайл можа быць націснуты як кнопка, які зменіць колер гэтага тайла і асяроджуючых квадратаў. Сэнс кожнай скрыні знайсці шлях, каб прымусіць усе 4 вугла зрабіць белымі тайламі. Гэтыя простыя правілы развіліся, калі гульня распаўсюдзілася па ўсяму сусвету. На арыгінальнай варыяцыі прадставілі новыя колеры і механікі, прадстаўляючы больш складанасці і мясцовы каларыт. Так. Магчыма, нягледзячы на тое, што папулярнасць скончылася, скрыні Mora-Jai ўсё яшчэ з'яўляюцца вельмі добрым падарункам і для калекцыянераў, і для энтузіастаў пазлаў. Мне пабачыць, ну, у прынцыпе, я так і зрабіў. У мяне былі беленькія ўсе куты, і я ў выніку у канцы праціснуў бакавыя вось гэтыя кнопкі ўсе. О, я магу нават наблізіць. Вось гэтыя бакавыя кнопкі я праціснуў, і у выніку яно скончылася. Пазл закрыўся. Кніга «Чырвоны прынц». Майму дзядзьку, які адчыніў шмат дзвярэй для мяне. Заўсёды ўдзячная Мэрі. По скрыптам. Яны прымусілі мяне змяніць канцоўку, вядома, так як ты і прадбачыў. Чырвоны прынц, Мэріан Мэрігольд. Так, пакуль, я так разумею, толькі канцоўка была зменена. He had a red crown made of rubies and a red... Пра хлопчыка, якому вельмі падабаўся чырвоны колер. Яму не падабалася нішто, ніводны любы колер, і ён не мог глядзець ні на што. І ён праводзіў свой час, заўсёды глядзячы ў чырвоную кнігу, якая ім падабалася. І гісторыя скончывалася ў тым, што як бы гэта па тыпу гісторыя пра цябе, мой маленькі прынц, гэта дзіцячая казка. Канцоўка, ну, тут як мінімум канцоўка тая ж самая. Вось яна якраз такі і напісала гэтую кнігу. Дайце ка мне момант. Гэта чырвоны прынц вельмі важная штука.
Гульня называется Blue Prince. Есть книжка Red Prince. Я думаю... Блин, а что калі прыкалдэсу каламбуры? Ёсць каламбур. Blue Prince гучыць аднолькава, гэта, ну, аднолькавае гучанне са словам blueprint. Ну, калі ты ў множны лік яго паставіш, так? То бок Blueprints. Так, словы. Blueprints, так? І Blueprints гэта якраз такі чарцяжы. І ў нас усё на блакітнай паперы гэта напісана. Ну, зроблена гэта як чарцяжы і міліметроўка так і робіцца. Ну, копіі чарцяжэй. І атрымліваецца, што калі Red Prince гэта не толькі чырвоны прынц, а гэта чырвоны чарцёж. То калі мы шукаем чырвоны чарцёж увесь гэты час? Можа, гэтая кніга якраз такі і з'яўляецца як бы патрэбнай нам рэччу. Ну, па тыпу, неяк выводзіць нас на канцоўку. Саймон, я ніколі не збірался скончыць гэты ліст, але зараз ты ведаеш, што і на гэтым скончваецца. Херб, контроль для заснавання, для ліфта у заснаванні знаходзіцца па-за сцяною. Гэта значыць, што кіраванне можна дабрацца толькі з іншага пакою, які знаходзіцца в упор да заснавання. Вау! Невядома, ці гэта з'яўляецца сістэмай бяспекі, ці недахопам. Калі ласка, дапамажы. І гэта значыць, ведаеце што? Калі мы зможам дабрацца да фаундейшна вось з гэтага боку, з левага, то мы можам ліфт унутры фаундейшна адчыніць. На жаль, гэта не ў гэтым забеге, бо ён запорты ўжо у хлам. Але пакой, як мінімум, вельмі карысны. Я зараз ведаю, што гэтыя скрынкі я магу ўжо адчыняць. Давайте, дарэчы, я скриншотик зраблю. Няхай будзе. Бо, можа, я потым забуду правілы, і мне патрэбна будзе нагадаць. Але сэнс такі, трэба куты змяніць, колеры кутоў, і тады пазл вырашыцца. Дарэчы, у нас жа ёсць абсерваторыум. Не, пачакайце, гэта не канец яшчэ забега, правильно? У нас там ёсць яшчэ адна дзвер. Ну-ка, ну-ка, пачакайце-ка, я пачаў здавацца яшчэ, пакуль ўсё не скончылася. Ранавата. Так, тут у нас грошы, гемы. Добро. Опа, адчынілі. Бальны пакой. Калі вы ўваходзіце, у яго выстаўце вашы гемы на 2. Заўсёды будзе 2 гема. Але ў мяне 8 зараз. І мне вельмі некарысна мець гэты пакой зараз. Але ў той жа момант мне і карысна. Таму што ён ідзе наперад. А гэта якраз такі пакой. Мне... Давайте возьмем. Бальны пакой, яшчэ 6 і 7 старонкі. Давайте. Я пакуль не ведаю, чым музычны пазл. Але ў мяне ёсць усе... Ну, да халеры старонак зараз. З 1 па 8 у мяне, па-мойму, калі я ўсё захоўваў. Прыгожа. Клара і Саймон. Клара і Саймон, давайте-ка я погляджу дрэва іх фамільнае. Давайте, можа, я вам яго таксама яшчэ пакажу, каб вы за мной паспявалі. Так, дрэва. Фамільнае дрэва, зараз я знайду файлік, бо скриншотаў да халеры. Вось оно. Вось оно фамільнае дрэва. Саймон Сінклер і Клара Эпсэн. Гэта яна. І Саймон, гэта быў сын Мері Эпсэн, якая і зрабіла кнігу «Чырвоны прынц». І вось гэта бальны пакой, і ў ім Саймон Сінклер. І потым ад яго ўжо іх дзеці ёсць... не, пачакайце, гэта не дзеці, гэта яго брат. Атрымліваецца. Герберт Сінклер.
Цікава, дзе мы на гэтым дрэве, я пакуль яшчэ не да канца разабраўся. Ну ладно. Ну, у сэнсе, што ў нас на ім няма, але мы... Сын каго мы дакладна. Я не памятаю нататку. У нас была нататка таты, і я не памятаю, хто наш тата. Так. Не атрымалася. Туды драфта. Ух, як жа мне можа не пашчасціць. Мне бы добра было бы мець студыю драфта. Гэта дадасць нам назаўсёды адзін пакой. Гэта ў доўгую значна важней. Так, сёння планіроўка гэтых пакояў. Опа. Можа гэта сейф сапраўдны? Ну тая ж нататка хлусня. 9, 0, 8, 3. Гэта неправда. Гэта сапраўдны сейф. Вось гэта сапраўдны сейф. Вось он тут. Толькі у мяне пароля ад сейфа няма. Вось у чым праблема, блин. Так, можна абраць Довкоут. Гэта дазваляе паварочваць пакоі. Пасля таго, як мы яго выцягнулі. А, не, пачакайце-ка. Калі я яго выцягваю, я магу яго паварочваць. Ну толькі яго можна паварочваць. Не-не. Кожны раз, калі вы выкопваеце ў пакоі, адчыняе ўсе дзверы ў гэтым пакою. Ага. Няблага. Вестибюль. Кожны раз, калі вы заходзіце ў гэты пакой, 3 дзвяры ў гэтым пакоі адчыняюцца, і 4-я становіцца зачыненай. Блин, ну гэта... Вестибюль моцная штука, потому што ён у 4 бакі вядзе. Мне вельмі падабаецца вестибюль, але кожны раз, калі ў тебе рандомна зачыняюцца пакоі, гэта непрыемна. Ну давайте возьмем яго. Усё роўна. Ён яшчэ і 4. Не, давайте вось гэты. Таму што там 2 гема каштуе, а гемы пакуль мы не настолькі шмат зарабляем гемаў, каб мы спакойна маглі сабе гэта дазволіць. Так, стратэгія гэта першы том. Добра. У ідэале штосьці, што паварочвае налева. Я ўсё яшчэ паспрабую дабрацца да таго пакою. Ну, да адваротнага боку, як яна, Foundation. Вось сюды я жадаю трапіць. Але гэта як пашаціць з пакоямі, насамрэч. Гем мне патрэбна. Бескантактная дастава. Давайте адчынім бескантактную даставу на заўтра сабе. Альбо пакоі гэтай самай гаспадыні. Давайте яе. 100% тут павінна быць, так, фігура каралевы. Пачакайце-ка, а я сёння не назбіраў поўную камбінацыю? Я сёння поўную камбінацыю назбіраў. Ladyship Chamber. Мне падаецца, у мяне поўная камбінацыя сёння. Так, біскуп у мяне ёсць, конь у мяне ёсць, абсерваторыя. У мяне поўная камбінацыя сёння. Я магу зараз пайсці і галоўна, каб крокаў хапіла. Так. Тут каралева. Давайте паспрабуем. Я толькі... О, тэлескоп? Дадатковы эфект для кожнага сузор'я, якога вы пабачыце у гэтым самым. У бібліятэцы. Ўжо яно ніколі не скончваецца. Я не памятаю, я рабіў скриншот гэтага. Па-мойму, у мяне гэта адзін з прадзёбаных скриншотаў. І тут ключык ад дзённіка яе.
Ну добра. У мяне 41 крок. Мне патрэбна 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 на тое, каб выйсці. Так што нармальна у нас з запасам. Пофіг на дальнейшае даследаванне сёння маёнтка. У першую чаргу мы зараз спрабуем зрабіць фігуры. Раз уж такая справа. Я чуў дзесьці. Ну, дарэчы, зноў жа, нам не вельмі карысна зараз штосьці збіраць, халера з ім жа. Блін, я не туды забег. Згубіў монетку толькі просто так. Кантроль ліфта не будзе, бо там зачынены ўсе праходы, так? Так, зачынены, да ліфта не дабрацца. Але зараз мы ведаем больш і... Я ж не супакоюся. Вось яно, монетка. Так, ідзем уніз. Я спадзяюся, што мне проста патрэбна паставіць 6 фігур. Бо у мяне ёсць тэорыя, якую я спадзяюся, яна не атрымаецца, што мне патрэбна паставіць шах і мат каралю. То бок, вы разумееце, наколькі гэты пазл раптоўна становіцца складаным. То бок, мне пакуль я шах не пастаўлю, і мне патрэбна канкрэтна ведаць, у якія пакоі, і правільна абіраць пакоі сабе. І не прадзяўбаць, не запароць сабе ран яшчэ. То само па сабе не вельмі проста. Ну, як мінімум. Тым больш, што караля можна паставіць толькі у сам... Ну, ён, хутчэй за ўсё, ён будзе з самых апошніх. Так, нашыя пазіцыі, давайте гэта ўсё прыбіраем. Так, у нас ёсць пазіцыя. Спачатку пачнем з караля. Кароль у нас у офісе. Офіс. Гэта 3-2 ідзе. Кароль. 3-2. Засвяціўся. Каралева на пакоі у 4-1. Далей. Вежа. Мне падаецца, вежы у нас няма. Вежа у нуке знаходзіцца. А нук у нас ёсць. У нас нука няма. А ёсць яшчэ вежа? У сховішчы. У нас вежы не хапае. У нас, халера, не хапае вежы. Вельмі просты пакой, які заўсёды мы выкарыстоўвалі, і гэта адзіны пакой... Ну, ёсць два пакоі, у якіх мы ведаем, што яно ёсць. Для пазла літаральна крыху не хапае. Давайте расставлю, просто ўжо паказаць. Так, у нас што яшчэ застаецца? Біскуп. Біскуп у нас у царкве. Гэта 3-4. 3-4. Далей у нас нам патрэбна пешка. Ну, пешка да халеры, там яе можна просто падабраць. Конь у нас у абсерваторыі. Блин, не, абсерваторыя не паглядзеў, дзе знаходзіцца. Абсерваторыя прыкладна... ну вось літаральна. Паблізу. І пешку можна... Яна амаль паўсюль, бачыце? Вось, пешка вось тут, вось тут. Вось тут ёсць. Ну, пешку лёгка расстаўляць. Пакой правільна праставіць, па складанні будзе, чым саму пешку. Можна натыркаць вежу просто. Можа быць, яна ў нейкім пакоі была, я просто не заўважыў яе. Хоть бы была. Не, па выглядзе няма. Блин, вежу трэба знайсці яшчэ паставіць. Вітаю, веская гаспадар. У нас амаль гатовы пазл па гэтаму самому. Амаль гатовы пазл атрымаўся з шахамі, але нам вежы не хапае куды паставіць. Трэба яшчэ знайсці пакой з вежай. Мы ведаем толькі два такіх пакоя, якія падыходзяць. А ў мяне так яшчэ і крокі могуць скончыцца.
У нас, дарэчы, даволі шмат грошай. Было б няблага нейкую, напрыклад, кухню знайсці і набыць сабе проста ежы. Так, у нас ёсць праход наперад. Foundation мы вырашым у наступным забеге. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Гэта 8 крокаў толькі, каб дабрацца да калідора. Так. Далей да фаундейшена. Мы ведаем, там нататку знайшлі, і за гэтай сцяной, вось тут, за гэтай сцяной, знаходзіцца кіраванне гэтым ліфтом. Але для таго, каб ім да яго дабрацца, мне патрэбна абысці увогуле з іншага боку і паставіць правільны пакой з іншага боку, каб гэта працавала. На жаль, пакуль у нас такой магчымасці няма. Таму што мы ўжо ў гэтым забеге сабе заблакавалі там праход. Так, хоць бы што-небудзь з вежай, а? Мне патрэбны нук. Але нука няма. Гараж, я не ўпэўнены, што гараж будзе тупіком. Таму давайте вось гэты пакой. Пакой пакаёўкі. Так. Статуя. Міла. Давайте статую фотку зробім. Таму што статуі мы бачым, яны ў розных пакоях. НКК. Это что? 10 золотых. Payroll. Ну и что мне с этим пейролом робить? Так, а где? Чому металлодетектор спрацовыває? На что? Я не разумею, а на что металлодетектор спрацовыває? Ён быццам бы тут хутчэй актывуецца? За гэтай сцяною штосьці ёсць яшчэ. Яно неяк ачыняецца. Хутчэй за ўсё, ну не можа быць. Ну, чаму ў мяне спрацоўвае ён тады? Так. Ёсць сакрэтка дзесьці. Тут дзесьці трэба натыркаць. Альбо мне нешта патрэбна для гэтага. Костюм пакаёўкі, можа быць. Неяк. Не? Ладно, я халера яго ведаю. Блин. І вось і ўсё, і вось мы прыехалі. Я не магу прайсці далей, і гэта канец дня тады. Ну, хутчэй за ўсё вось тут. Ну, глядзячы на металлодетектор, вось у гэтым месцы. За сцяною пры гэтым. Это адзінае тлумачэнне, якое у мяне ёсць. Ну, і ўсё тады атрымліваецца. Канец. Так, у нас жа выхадаў больш няма? Не, няма. Ну, ўсё тады. Канец дня. Бо вежу мы ніяк не зробім. Ужо. Foundation мы ліфт не наладзім. Ну і ўсё, без ліфта будзем. Дарэчы, зараз паспрабуем ліфт зрабіць, раз уж мы ведаем, як гэта працуе. У першую чаргу патрэбна дабрацца да кантроля ліфта. Дзень 21. Так, нам ўсё больш і больш грошай будзе ў самым пачатку. У нас ужо 6. Давайте злева пойдем. Будем выходзіць. Так, Дэн возьмем. У Дэне, дарэчы, пешка. Мы это ўжо ведаем. Праходзім далей. Нук. Вось гэта нук нам і патрэбна быў. Каб ён быў раней, блин, то я бы ім скарыстаўся. Гэта пакуль адзіны, які мы ведаем, што ў ім дакладна будзе вежа.
Зараз па складанні. Насамрэч, самае складанае пакоі мы выцягнулі... Колькі ўсяго дней, я не ведаю. Давайте-ка кнігу закажам, бо у нас кнігі няма. Чацвёрты, архітэктурны дайджест. Том 4 у папярэдні раз мы, по-моему, заказывали. Давайте 5 зараз закажам. На колькі дней, я спадзяюся, бясконцая колькасць. Я спадзяюся. Я не ўпэўнены. Крама з кнігамі. Добра. Пакой з гэтымі самымі. О, давайте вось гэты пакой. Ён будзе з двух бакоў ужо нам адчынены. Блин, а ён заўсёды будзе з таго боку адчыняцца спачатку? Халера, мне, можа, не пашчасціла зараз вельмі. Бо я ўжо магу абысці яго. Там гэты пакой даволі карысны. Так. Опа. Я зараз шмат крокаў згублю, але гэты пакой паадкрываю. Там ключэй да халеры ў гэтым пакоі. У гэты раз тут емы. Добра. Ну, окей. Зараз можна ў гэтым пакоі... там не прайсці. Ну, залежыць ад таго, што робяць астатнія кнопкі. Як пашчасціць. Пакой, які сапраўды карысны, гэта кухня. Ну, гэта сапраўды. Не, вежу гэта мы бачылі. Такі... Вау, я знайшоў новую вежу. Не, насамрэч не. Так, тады... Не вельмі атрымліваецца тут. Давайте далей яшчэ адсюль. Тут тады калідор. Альбо Дэн. Ну, тут без розніцы, дарэчы. Давайте Дэн. Яшчэ адзін будзе. Дворик. І металлодетектор. Так. Блин, что ж так не счастье с покоями? Холера. Так я закрыю, нам церква потребна. Просто без вариантов. Ну, хоть гему ее есть. Хоть штосьці корыстное. Два золотых яшчэ. Вось тут у нас есть. В этом покое. Тут яшчэ гемы. Калі я зайшоў з гэтага боку, то... Давайте, вось гэта. Яшчэ адчыняе. Вось гэта адчыняе. І у нас зараз гэта амаль калідор атрымліваецца. Але не ўсе атрымаецца адчыніць. Ну, просто не атрымаецца, таму што... Там просто адсутнічае магчымасць такая. Мы можам абысці большую частку, але вось тая частка будзе закрыта для нас не зусім, так? Ага, гэта апускае ўніз. Ну, не пашчасціла трошки. У любым выпадку гэта пакой даволі добры, мы атрымалі даволі шмат гемаў. І згубілі шмат крокаў дзеля таго, каб адчыняць далей. Царква крадзе нашы грошкі, літаральна. Гэта такія правілы гульні. Вось гэты дворык зноў возьмем. Яшчэ будзе 2 гема. І мне падаецца, там рыдлёўка была. Так, рыдлёўка, вы паглядзіце, рыдлёвачка моя, родненькая. Так, на жаль, толькі... Механізм кіравання ліфтом. Добра. Цікава, што ён робіць. Нам патрэбна зараз у сам пакой трапіць, каб даведацца. Так, і можу кіраваць нельга, ён зафіксаваўся. Добра. Тут у любым выпадку ідзем назад і праз дворык паспрабуем абысці да фаундейшана. Бойлерная. Бо нічога іншага нам не падыдзе, як варыянт. Калі ласка, не будь закрытая, а? Давай. Ёсць. І тут у нас калідор. Я возьму калідор для гэтага.
І атрымалася. Давайте паглядзім, што куды ліфт вядзе. А перад гэтым пакапаемся яшчэ ў зямлі. О, ключик. Нічога не знайшлі. Куды ты нас вядзеш? Воу! Пабудавалі тут бункер. І глядзіце, які ён не маленькі. Вы бачыце, які я нізкі для гэта? Вось ён ліфт. І наколькі вялікі пакой. Ліфт. Картка мне патрэбна. Каб прызваць ліфт, мне патрэбна картку. Падвал. Дверь до падвала зачынена. Гэты ключ не падыходзіць. Чырвоны крышталь. І ў яго ёсць свае малюнкі. О, яшчэ, дарэчы. Дысочак? У яго ёсць свае малюнкі. У гэтага падвала. Ён ідзе як свой пакой, і то бок у Фаундейшна ёсць свае малюнкі. Ну, насамрэч мы не можам даследаваць далей. А, цікава, гэта ілюзія, насамрэч. Ён такі здаравенны, гэта ілюзія. Ён падаецца, вось, ну, по типу гіганцкія дзверы, усё зразумеў, гэта проста ілюзія. Таму што, ну... Так, дзверы нармальныя па памерах. Это ўсё ілюзія. Ну, варыянтаў у нас не шмат. Ну, мы тут не тое, каб штосьці зробім. А ліфты мы выклікаць не можам, карткі ў нас няма. Была бы картка, можа хаця бы кнопку эту націснули. Так, добра, працягваем наше падарожжа тады. Коридор. Альбо комиссариат. Не, давайте коридор. Я ожидаю тайный проход. Я ожидаю тайный проход у залю нейкую. Чтобы у нас у идеале каб 4 двери было. Гема у нас даволі шмат. Мы можем себе дозволить. Фойе. Давайте фойе будем. Так, бассейн. Наступно будет у нас гемы кончаются. Так, и у нас картка налево. Картки у нас все еще нема. Я не бачу. Индия. И тут у нас трошки проблема. Усе покои трохи альбо заводять не туди. Альбо ну, давайте обсерватория. Хотя бы так. Буде у нас зорка одна додаткова. Подалося. Потому что, конечно, на столе лежить. 20 зорок сёння. Лореалис, Bloom of the Sky. Зеленые покои больше... Сегодня будут с большей вероятностью иметь гэтые самые кветки. Ну, кветки там увогуле гемы по типу растут. Не пытайте, як это працуе. Так, кухня... О, блин. Ну, давайте вось гэта, хоть трошки протягнуть по забег сёння. Бо ўсё тупікі навокал. Ну, гэта мяне лочыць. У мяне ёсць толькі 2 праходы. А, не, застаўся яшчэ один проход, але і той будзе заблакаваны. Давайте 2 прадметы хоць. Паглядзім, што за прадметы. Ну, такія свае прадметы. Ну, забег. Усё, насамрэч. Ён... І калі мне не пашчасціць, я не знайду картку раптоўна, то гэта правал. Ну, гэта конец.
вось у гэты калідор гэта апошнія дзверы, якія ёсць, і тыя пры гэтым не прывядуць нікуды. Адзіная надзея ёсць, гэта будзе картка. Ну, што, наверное, просто нам выпадзе. Яшчэ одна абсерваторыя ёсць. Давайте яшчэ одну абсерваторыю, раз такая справа, будзе яшчэ одна зорачка. 5 гемаў, што не карысна, яшчэ 3 крокі, і яблыкі сёння асабіста смачненькія. Сістэма бяспекі. Давайте яе. Это уже ўсё роўна пад канец. Дарэчы, ну, тут мне наконт сістэм бяспекі, мне ж гэта дыскета ёсць. Мне патрэбна выкарыстаць было. Это перманентнае паляпшэнне рандомнага пакою. Вось. Добра. Шафа. І 3 паляпшэнні на выбар. Яшчэ дадатковы прадмет. Будзе, калі гэта будзе в упор да калідора. Яшчэ плюс 2 прадмета, калі гэта будзе в упор да гэтай самай спальні, што складана, дарэчы, зрабіць, большасць спальняў закрытыя. І плюс 4 дадатковых. Можна зрабіць так, каб ён быў пустая шафа, у якой 0 прадметаў, але будзе 4 прадмета, калі чырвонага пакоя. Мне падабаецца толькі першы, таму што я абіраю варыянты менш рызыкоўныя. І каб, ну, я мог по типу, зараз я магу ўзяць. І калідоры, звычайна, ну, маюць, ну, разгалінванне даволі добрае. Вось. І калідораў шмат даволі. Чырвоныя пакоі мы бярем, звычайна, ў той момант, калі мы ўжо ў адчаі. Ну, калі у нас выбару няма. І нам патрэбны праходы хоць якія. Так, давайте каля калідора будзем. Бо час ад часу я бы не адмовіўся. Можа картка, калі ласка. Нешта картак я не бачу. Эх, няма картак. Лабараторыя. Блин, ну, лабараторыя так позна. Алера. Лабараторыя крутая рэч. Ёй можна праводзіць эксперыменты, і дзякуючы ёй можна зрабіць цікавую штуку. Напрыклад, перманентна павялічыць сабе колькасць золота. Так. Эксперымент. Што мы можам сёння зрабіць? Зарабіце 3 залатых. Так. Ліст будзе дасланы ў пакой... Блин, там даволі неблага. Чырвоны пакой гэта... Не, эфектаў нармальных няма. Можа лепей сёння без эксперыментаў. Дайсы выставіць на 2, атрымаць 3 золота за кожны чырвоны пакой у вашым маёнтку. І ліст будзе дасланы ў пакой, ну, гэта самое, на пошту. Не варыянт. Можна закрываць. Я лепей зніжу радыяцыю. Дарэчы, калі занадта высокая радыяцыя, увесь дом блакуецца. Цудоўна, так? Тут бачна нейкую, можа картка ляжыць дзесьці, не? Без ключа карткі мы далёка не пройдзем. О, блин, халера яшчэ. Тут яно яшчэ. Зашибісь. Давайте архівы. Нам ужо губляць няма чаго. Тут калі праваліцца, то праваліцца ўсё. Так, пааткрывалася шмат. Гэта ўсё, давайте архіўны. Як трапіць. А вось і шафа. А вось і ключ-картка. У апошнім пакоі магчымым выцягнутым мне выпала ключ-картка. Забег працягваецца. Мы працягваем. Так, каб вярнуцца мне назад. Я магу прайсці вось так. Скрозь царкву і ўлева ўйсці. Альбо магу пайсці адразу да гэтага, да басейна. Так, ну гэта мне пашчасціла, так. Наперад 2 разы і потым налево да упора. Ось так пойдем. Праз левы бок, там больш варыяцый будзе. Я раскапаў усё? Не раскапаў. О, яшчэ 6 крокаў. І яшчэ 6 крокаў.
Раптоўна ран, які быў пракляты, становіцца не праклятым ранам. Картка... А, дарэчы. Пофіг на гэтую картку. Foundation што? Westwing Hall, давайте яго. Пофіг на гэтую картку. Пофіг на гэтае месца. Пофіг на ран. Foundation ёсць. Так, гэта праз бойлерную, вось там. Это важней. Я штосьці прапусціў тут? А, ось, залаты схаваны. Так, униз едем. У нас ёсць ключ-картка, які написано, што яна ад ліфта. Але што гэта значыць, я не маю уяўлення. Гэта альбо ліфт як бы апускае ўніз, альбо прапускае ліфт далей? Не ўпэўнена. Бо падаецца... Не, пад ліфтом нічога няма. Ключ усё яшчэ не падыходзіць. Ключ-картка прайшла, ліфт націскаецца. А што, у чым праблема? Можа, ліфт знаходзіцца яшчэ за дзвярыма там далей? Ну, добра. Ладно. Гэта не працуе. Я думаў, што можа у ліфта ёсць яшчэ адзін рэжым нейкі схаваны, праз які можна далей прасоўвацца. Але не, такога няма. Так, а куды мне зараз бліжэй будзе? Калі я пайду назад, то гэта 1, 2, 3, 4, 5, 6 крокаў. А так я наперад 1, 2, 3 толькі. Не, давайте наперад пойдзем. Гэта ўжо... У гэты момант ужо бессэнсоўна ісці налева, там спрабаваць неяк выйсці. Вот сюда картку и проходим. Обеденная. Обеденная згодная. Далёка ідзе і літаральна суседні пакоі адчыніць, і я атрымаю сабе гэта. Рэч, обеденная. Dining room. Пешка. В гэтым пакоі будзе пешка. Пешка ёсць. Маленька. Оп. Локер. Жадаю. Няхай будзе. Оп. І ежа тут готовая, толькі мы... Так. Ключики, так, давайте-ка тут. А я не могу поспробовать узломать это, не? Не? Окей. Гемы. Мне тут не реагует ни на что. Оп. Десь ты тут. А, яшчэ ключик ось он. Дзе ежа, вось она там ляжыць. Просто я не жадаю крокі зараз свае выкарыстоўваць, каб у яе заходзіць. Пусто. Опа, кедики. Это добра. І на гэтым моманце, я думаю, спынюся. 2 ключа яшчэ спатрэбіцца. Помпа. Жадаю. Няхай будзе. Зараз мы пазлік з вадою пару вырашаем. Опа. І што ты у нас? 20 крокаў і дадатковы 10 крокаў, калі у вас ёсць акварыум. Ну, гэта мы не чакаем такога нават. Просто плюс 20 крокаў ужо моцна. Угу. Яшчэ ключик тут у маёнтку знайшлі. І ўсё, так?
Давайте бойлерную. Ну, не бойлерную, помповую. У ідэале, каб бойлерная была вось в упор, і мы маглі, бо гэты пазл мяне вельмі цікавіць. Рэзервуар ёсць. Ёсць яшчэ дадатковае проста вось гэтае месца, і яго можна выкарыстоўваць, я так разумею, толькі калі ў цябе ёсць гэты самы, ну, з бойлернай праведзена электрычнасць. Далей мы прайсці не можам. Наступны пакой зачынены. І каб яго адчыніць, нам патрэбна дзесьці рычаг знайсці. Рычага мы не бачылі, на жаль. Так. Што мы можам? Зараз у нас басейн апусташонны, так? У нас у гэтай самай грінхаус нармальна, на кухні вада ёсць, у акварыуме вада ёсць. Я не вельмі бачу сэнсу у акварыуме ваду забіраць. Можна забраць ваду з фонтана поўнасцю. Апусташыць фонтан. Я прапаную ў гэты раз якраз такі вось з басейна забраць усю ваду і ўсё з фонтана пазабіраць. Каб з фонтана у нас забраць, гэта першы у нас, так? Гэта будзе складаненька, гэта займе пэўны час, так што падрыхтуйцеся, зараз будзем калупаць. Так, з гэтай помпы. Так, гэтыя поўныя, 2. Іх трэба апусташыць. І адзінае, куды мы іх можам апусташыць... Слухайце, а можа не атрымаецца? Гэтыя рэзервуары поўныя, яны поўныя па 4, у выніку 4 і 4. Гэта у нас 8, так? Калі мы ў басейн зальем, то будзе амаль увесь поўны басейн. Не, мы фонтан так не апусташым. Каб апусташыць фонтан, нам патрэбна вось гэтая штука. Без бойлернай гэта не вырашаецца. Просто няма месца, як бы. Максимум з кухні можам прыбраць ваду і ўсё. І, ну, увогуле пры гэтым раскладзе можам так з кухні забраць ваду, альбо з гэтай самай, з грінхауса. Акварыум можам апусташыць, тэарэтычна, але фонтан не. Фонтан было б магчыма, калі бы вось тут яны гэтыя былі не запоўнены. Так што не. На жаль, пакуль мы у найлепшым стане, як бы яно не было. Не закрывайся, калі ласка, будь адкрытым. Опа, грошики. Подказка. Кірк Даррен гэта псевдонім. Што это такое? Хто такі Кірк Даррен і чаму гэта важна? Гэта пачакайце-ка. Зялёныя нататкі заўсёды хлусня. Ці не? Яны заўсёды хлусня. Усё, забіваем. Так і запишу. Кірк Даррен не псевдонім. Кірк Даррен из псевдонім, карацей, запишу, але падкрэслю, што хлусня. Псевдонім. Гэта хлусня. Просто гэта значыць, хто такі Кірк? Я не маю уяўлення. Але гульня кінула яго імя просто так з нехалеры. І, звычайна, накідае, ну, ужо было такое, што яна закідывала неправільны пароль ад сейфа. А гэта значыць, што гэта таксама можа быць спецыяльна звесці мяне з правільнага шляху. Ведаеце, што я прадзяўбаўся? Я ключы ўсе паддаваў. Туды, у пакой той. У меня ключей нема. Аллера. Дайте ключей. Тут ключей нигде не чую. Так само не чую. Просто пробегаю, как бы знайсці ключи. Чому ключа не знаходится? Я же раскидал ключи по всему маёнтку. Опа. Тут ключик есть. Угу. Тут ключей нема. Ну, я амаль прыйшоў там, дзе быў. Давайте левый проход яшчэ патыркаю.
трохі. Але крокаў у мяне не бясконца. Яны хутка скончацца. Оп, ключик яшчэ. А мабыць, Кіркдаран гэта хлусня. Блин, я об этом не подумал. Давайте гэтая шафа. Мне падаецца, пешку гэту я уже адзначаў. Пиши, пиши давай. Так. Ключики, ключики. О. Соль. И ключи от гаража, от машины. Так, у меня есть 3 ключа. Что я могу сказать там? Давайте яшчэ раз до машины пойдем. Я не ведаю, я до машины пойду, калі машина будзе. Так, комиссариат. Можно нешта набыть. Давайте паспрабуем, можа нешта цікавае будзе. Диск для апгрейдаў. Ёсць, бяром яго адразу. Пофиг на ўсё. Зараз до тэрмінала бліжэйшага дойдзем. Опа, трошки. Дайте-ка момент. От доследник. Що потрібно проверить. Так, добре. Добре. Зараз у мене тут гарбата собі взяв. Так. У нас есть 3 покоя. 2 замкнуть нас. Уже не первый раз. Давайте перекинем. Херня. О, вельми не пощастило. Давайте тады на ключи наши гроши. Почекайте-ка, у меня же есть это для терминала. Так, давайте тады ключей наберемся. Яшчэ шафы там подчиняем. Может быть, нотатку какую знойдем. 3 ключа. Специальный ключ. Может, это ён? Які-небудзь специальный ключ. Может, ключ от подвала мне зараз зробить. Не, на жаль. Може, ну так, это найлепшае, што я мог атрымаць. Ладно, ідзем дыскету гэтую запихнем у камп'ютар. Паляпшэнне будзе. А да яе нам патрэбна праз царкву. А дзе ёсць увогуле? А дзе? Сістэма бяспекі, вось она. У дворык. Вось так і вось так абысці. Там хопіць. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добра. Так, сюды. Я ж правильно иду? Я правильно иду. Ідзем сюды, на поўнач. Павернули, потом направо. Потом яшчэ раз направо. Покой ёсць. Ой, не той націснуў. Дыскетачка. Яшчэ одно паляпшэнне перманентнае. Будуар. Даволі бескарысны пакой. Я яго звычайна не бяру. Зараз ён
з'явіцца ў яго хоць нейкі сэнс. 3 фрукта, 3 яблыка. Гарантавана, гэта добра. Таму што гэта як лічыцца як спальня, будуар, і нам насамрэч яго добра было б браць для пакояў. Ну, да тыпу для адпачынку. Давайте, няхай будзе. 3 яблыка. І гэта насамрэч усё. Не, у меня яшчэ ёсць 3 ключа. Я магу пакалупацца яшчэ ў шафах там. Давайте ў шафах пакалупаемся. Не факт, што, дарэчы, атрымаецца. Таму што ў нас крокаў не толькі бясконца. Але мне абутак можа дапамагчы і выратаваць. Так, абутак выратаваў. Дабяромся літаральна апошні крок, і мы дабраліся. Так, 3 ключа апошніх. Давайте по парадку. Ось вы, напрыклад. Гем бескарысны. Яшчэ нататка. Матэматыка. Гэта мы ведаем ужо нават адказы. Нам не патрэбна. І апошні ключик ось тут, напрыклад. 2 яблыка. Ну, цудоўна. Мы можам... Нормально так крокаў мы атрымалі. 13 крокаў у нас зараз ёсць. А што мне з гэтым рабіць? У мяне ж няма ключэй, так? І я не магу... Вось я прадзяўбаўся яшчэ... Один ключ патрэбна было ўсё яшчэ пакінуць. Ну ладно. Конец дня. Пачынаем па новай. Дарэчы, мне падаецца, ў гэты дзень гэта быў адзін раз, калі я не ўзяў сабе знешні пакой на вуліцы. Другі дзень. З шахамі ў нас не атрымалася пакуль. І шахі даволі складана. Нам патрэбна ажно 2 рэдкіх пакоя. Іх, у прынцыпе, складана атрымаць, а яшчэ і з гэтым увогуле амаль нерэалістычна. Так, тут у нас. Цікава будзе, ці ліфт захаваецца. Вось я яго пераключыў у кіраванне. Мне цікава, ці захаваецца ён. Ключик. Тут у нас зараз выпадзе бібліятэка, і яе мы і возьмем адразу. Бо бібліятэка, вось яна кніга. Мы адзіны, хто гэтую кнігу бралі за ўвесь час. 5-й том. Смерць драфта. Давайте-ка, ну, зноў жа, зачытваю шмат чаго. Я зачытаю проста ўслых і паглядзім, што яно будзе. Драксус нейкі. Every architect has experienced it. You're drafting your house room by room and everything is going smoothly. Suddenly you realize there is only a single path available for expansion and it is imperative to draft a hallway or else your design will have no hope of further development. But on the critical draw, the drafting gods offer you nothing but dead ends. Rooms with no exit and even fewer prospects. Dead ends are the death of dreams, the death of plans and the death of expansion. In short, they are the death of your house. But are they genuinely as daunting and menacing as they appear? Perhaps beneath their morbid exterior, dead ends hold some inherent value. In this volume of drafting strategy, we will delve deeper into the world of the grave than any architect has ever dared to draft, to discover, once and for all, if there is any life beyond the dead end. Окей. Карацей, пра тое, што гэта якраз-такі будзе пра тупікі. Гэта поўнасцю выданне наконт тупікоў. І што яны па тыпу мажлівасць, а не канец. Ну, прыкладна такая ідэя. Нейкія стратэгіі выхада. A dead end is any room that lacks another door by which to exit. It is an understandable instinct to want to avoid these rooms while drafting your house as they limit your available paths for growth. However, seasoned architects quickly learn that you do not want to completely ignore them. A very common mistake that beginners make is picking the room with the most doors while drafting and ignoring all other factors. But every house needs some dead ends. Окей, по типу... Ідэальнае месца для таго, каб выцягваць тупік і гэтак далей.
Each dead-end room an architect drafts removes that floor plan from the draft pool. The more dead-ends you draft, the less likely you are to draw them later on when decisions are more critical. The key is figuring out a way to draft dead-ends without blocking off your house potential for expansion. Dropping a dead-end room on the rank behind you is a great strategy to accomplish this and helps you pick up some extra resources before continuing to higher ranks. In general, you should be trying to fill up every open slot in your house before moving north. Карацей, ну, ці існуе жыццё па-за сцяной? Ну, там па тыпу ці ёсць ли жыццё пасля смерці, але тут ёсць слова dead end, у слове тупік ёсць слова мёртвы па тыпу, і атрымліваецца, што па тыпу ці ёсць жыццё пасля тупіка. Вось, яно складана перакладаючыся каламбур. Даволі важная падказка для стратэгіі і, дарэчы, насамрэч правільна, і я час часу гэта раблю, але не заўсёды. Карацей, у тым ж, каб не заўсёды пашыраць сабе колькасць праходаў, а выцягнуць тупікі, каб іх і потым было менш. Вось такая стратэгія. Так. Магіла, тумб, вось гэта, якую мы выцягвалі. Можа, тут нешта наконт яе ёсць. Карацей, у чым яе карысць? У тым, што кожны раз, калі мы тупік выцягваем, мы атрымліваем сабе 5 золата. І гэта да халеры. Мы ў папярэдні раз адолелі набыць сабе вельмі дарагі прадмет за гэтага. As foreboding as a blank-boarded floor plan may seem... дарэчы, гэта адзін план, які лічыцца чорным. Можа быць, знешнія планы ўсе чорныя? Не ўсе дакладна. Магіла гэта чорны план. Ёсць проста план, ну вось гэта чорненькі план. Я казаў, што ёсць дадатковы колер. As foreboding as a blank-boarded floor plan may seem, Tomb stands out as one of the most straightforward strategies centered around dead ends. This floor plan can only be drafted from the grounds and is considered one of the outer rooms. As such, it can be drafted at the very start of the day, allowing architects to know immediately whether their strategy should be focused on dead ends or not. The tomb itself is a vast crypt filled with shadowy alcoves and creepy recesses. The entire space was designed by early Oriental architects to evoke a sense of mystery and intrigue, perfect for those who are appreciative and skeptical of dead-end architecture. The 8 Aeran angels of that early era that are scattered throughout the tomb's chambers are a memento of times past, and you will certainly be seeing a lot of them when employing a tomb-centered strategy, as you will likely be making several visits here throughout the day. A successful tomb strategy depends on 3 crucial factors: finding shops, amassing enough steps to allow for return trips to the grounds, and drafting as many dead ends as possible. This strategy is perfect for those who love risk and great rewards. Ну, карацей, такая відавочна даволі стратэгія. Выбірайце могілкі гэтыя, заходзіце ў будынак, набірайце як мага больш крам і набірайце як мага больш тупікоў. У выніку у вас да халеры золата, і вы можаце набыць шмат чаго ў крамах. Прыкладна такая. Так. Яшчэ ёсць знешнія пакоі, якія можна выцягнуць, і іх пералік. Школьныя пакоі. Дарэчы, я забываюся выходзіць на вуліцу і браць у гэтай пакоі апошнім часам нешта. Alien Isolation атрымлівае 500. Дзякуй вялікі. Я разумею, гэта была адсылка. Я разумею, гэта была адсылка на Пацукову. Ну, я не зразумеў. Дзякуй, гаспадар, за Alien Isolation. Так, школьны домик. Гандлёвы гэты. Усё фігня. Вось цікава. Вось гэта святыня. Тлумачэнне на святыню ёсць. Апошні знешні пакой — гэта план з функцыяй, якая не зусім прамалінейная, як также прамалінейная, як іншая. Што такое благословленне? Як шмат золота я павінен аддаць? Як доўга ён цягнецца? Святыня — гэта прастора. Давайте мы адразу скриншот гэтай штукі зробім, таму што яна нам гэта зручней будзе. Так. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Благословленне — гэта бенефіты, якія застаюцца на некалькі дзён і аддаюцца тым, хто аддаў золата на паднашэнне святыні. Тып і працягласць гэтага благословення можа залежаць ад таго, колькі золата было дано,
Але чым больш вы золата даеце, тым даўжэй будзе цягнуцца благословление. Так. Тип і працягласць. Можа залежаць ад золата. Так, благословление есть. Тинкерер, калі вы вытягиваете механічны пакой, триггерите ваш на бягучы эксперимент. Благословление генерала. Ага. Генерала. Калі вы вытягиваете чырвоны пакой, і у вас як мінімум ёсць 5 ранкаў, у якіх ёсць чырвоныя пакоі, атрымліваеце 5 гемаў. Это, ну, складаненько. Так. Пакуль вы выцягваеце, замест таго, каб браць план, вы можете ўзяць сабе эту самую ягаду. Калі вы так зробіце, вы атрымаеце рандомны план з вашага драфт-пула без розніцы на тое, наколькі ён рэдкі. Благословленне шэфа. Да кожнай розны тып распаўсюджвання, які вы сёння робіце, вы дадаеце яшчэ дадатковую ежу у пакоі з ежай, ну, па тыпу сталовую. Благословение танцора. Калі вы выцягваеце, можете заплатіць 1 гем, каб змяніць планы. І благословение садоўніка 8 гэтых самых дворыкаў сёння дадаецца. І благословение высокого кітка, карацей, высокіх кіткоў. Кожны раз, калі вы выцягваеце краму, вы атрымліваеце па дайсу, атрымаеце 10 золота кожны раз, калі вы выкарыстоўваеце дайс. Ага, окей, неблаго. Найлепшае 5 тупікоў. Так, ну гэта мы ўсё ведаем. О, гэта цікава. Паборніцтва, ёсць паборніцтва існуе. Рэкорд. Выцягніце 20 альбо больш тупікоў у один дзень, і вы можете выйграць 200 золотых. Sweepstakes. Что такое sweepstakes? Кстати-ка. Sweepstakes. Что это такое? Спаборніцтва, дзе прыз альбо прызы могуць быць даны пераможцу альбо пераможцам. Окей. Ну, карацей, гэта просто як яно, спаборніцтва. Але навошта? Пачакайце-ка. Там мелкім шрифтом. Там мелкім шрифтом былі напісаны правілы. Халера. Зараз я літаральна да манітора, я зараз мікрафон у бок адвяду і буду глядзець на манітор, просто праглядаць. Я не могу дачытаць одну частку, у якой кажется, что нам выдасться нейкі... Нам дадуць 200 золотых і трофей, так? 200 золотых там, прыкладна 200 золотых у крамах можна будзе патраціць, а трофей сам па сабе прыкладна каштуе 50 золотых, але ён просто пакрыт золотам. Ну, па тыпу ён не з'яўляецца золотым. Ну ладно.
Ну и конец. Добро. Холера з'їм. Библиотечка у нас есть. На ком тупиков? Крама с книгами. Давайте возьмем себе сегодня краму с книгами. Калі набяремся грошай. Блин, мне 100% я ўпэўнены, што гэта пазл. Я ўпэўнены, што гэта нешта на нешта ўплывае. Бо гэта літаральна... Что это такое? Цікаво, ладно. О, біскуп у нас ёсць яшчэ. І у нас букшоп. Букшоп біскуп. Колькі у нас кнігі зараз каштуюць? Кнігі бліжэйшыя па 40. І далей ідзе ўвогуле па 50. І я знешні пакой не выцягнуў. Давайте вот зараз пойдзем знешні пакой выцягваць. Таму што калі мы нейкім чынам можам сабе атрымаць шмат золата, гэта будзе добра. Так, што мы можам выцягнуць? Спецыяльныя планы не каштуюць зараз гемаў, каштуюць толькі крокаў. А давайте. А няхай. У гэтым у нас нічога няма. Ідём назад. Мы паспрабуем па спецыяльных планах прабегчыся. Адзінае, што крокі тады скончуюцца імгненна проста. Ну, можна іх эканоміць, вядома, як і дагэтуль. Просто трэба больш асцярожна абіраць. Так. Крама. Халера з ёй, давайте левый проход. Камісарыят. Давайте вось. Гасцявы пакой. Нам крокі спатрэбіцца сёння, няхай будзе. Опа, і компас. Так, тут коты смешна соскокваюць. На жаль, коты апошнім часам нешта не ўкладваюцца каля мяне, таму я вам, на жаль, іх пастрыміць не магу. Так, ну, тут, в прынцыпе, у пакою больш ні халеры няма, так? Пешка, дарэчы, ёсць. А ў мяне ёсць guest bedroom. Guest bedroom. Мне падаецца, пешкі ўжо можна нават не выставляць. Мне падаецца, іх можна не натаваць, таму што яны просто да халеры ідзе. Да абсурднай колькасці іх шмат. Так, камісарыят. Не вельмі патрэбна. Але вось, давайте яшчэ адзін пакой. Яшчэ адзін бедрум будзе. Ну, давайте вось так. Два ключика. Один ключик на два ключика поменял. Так, security. Гэта добра. Давайте яго. Будзе разгаліньванне хоць трошки. То у нас по краху галінкі скончваюцца. І давайте наперад яшчэ. О, атик. Давайте яго. Это у нас як атик, это чардак. Ну, карацей. Вось ён. Ключик. 3 сабраў, 4 сабраў і біскуп. Гэта біскуп. Атик гэта біскуп. У нас ёсць біскупаў некалькі, нам вежа не хапае. І яшчэ караля і каралеву знайсці потым. Молат. Гэта у нас, я ўжо, блин, збіўся. Гэта 4-й, по-моему. Это 5-й. Это 6-й предмет.
Альбо я памыліўся і ўжо ўсё сабраў. Трэба было лічыць, а то 8 прадметаў, блін, у адным пакоі, гэта да халеры. Я пра это сабраў, так? А, вось мапа яшчэ. Не заўважыў яе. Далёка. Ён паказвае кудысьці ўніз. Ну гэта на руіны, хутчэй за ўсё, ён паказвае там, дзе мы былі. Падаецца ўсё. Мне падаецца ўсё. Калідор. У 4 напрамкі. Давайте яго возьмем. Зразу пойдзем улева і... Давайте плавільню возьмем. Бо яна будзе якраз таки каля... Блін, мне бы тут бойлерную тады. Было бы увогуле файна. Слухайте, а што калі плавільня якраз таки робіць асаблівы ключ? Што калі яна можа гэта зрабіць? Толькі мне патрэбна з бойлернай тады падключыць. Так. Бойлерная. Як жа мне пашчасціла, а? Як жа мне пашчасціла. Запускаем бойлер. Так. Сёння будзе дзень чырвоных пакояў, карацей, мы будзем фігачыць чырвоныя пакоі. А, не хапае для актывацыі. Вось так. Эту штуку мне патрэбна пракручваць сёння, ці не? Не, я гэта ўжо на зусім. Бойлерная, пайшла электрычнасць. І ты, што ты зробіш? Гэта звычайны ключ, альбо гэта асабісты ключ? Гэта звычайны ключ, а на халеру ён мне тады. Так, далей. Хоць бы чырвоны пакой, хоць бы чырвоны пакой, а? Блин, ванная. Ну давайте чырвоную пакой, раз такая справа. Ну тут нічога такога і няма. Ваннай. Ванна ўвогуле дзіўны тупік. Ну, ён як бы нічога не робіць. Гэта адзіны пакой ва ўсім доме, які ні халеры не робіць. Ну, літаральна нічога. Так. Бойлерная. Давайте бойлерную пакуль выключым. О, блин, не тое. Не туды пайшоў. Бойлерную пакуль выключу. Таму што яна ўжо зрабіла тое, што патрэбна. А калі ў Foundation перадаць электрычнасць? Туды. Ці будзе там нешта? Ладно, потом проверим. Dark Room. Да, теперь накируем электричность. Электричность пошла у Dark Room. И он выключился. Холера. Мне потребны гэта самае. Як ён? Забыўся, як называецца гэты пакой. Utility box, карацей. У якім ёсць, як яны? Ну, можна, ёсць пераключальнік святла. Мы на мониторах хоць штосьці ёсць. Мониторы, мониторы, мониторы. Сейф. Бібліятэка. Цікава, што камера ёсць у пакоі, які пусты пакой увогуле. На Фоштена там. Чаму гэтыя пакоі канкрэтна, калі падумаць? Чаму канкрэтна яны? О, конь ёсць. У security room. Security room гэта конь.
Security room, конь. Добре, будем ведать. Так. Тут у нас кроки мы набрали. У нас только один проход есть. На жаль. І, магчыма, я гэты ран запарол полностью. Книгу мы малаверагодна набудзем. Будуар пры яшчэ яблычка. На Broken Sword отправляется 100. Дякую вялікі. Сейф вось гэты. Блин, мне няма павелічальнага шкла. Кожны раз, калі я бачу гэтую штуку, трэба запомніць, што тут ёсць штука, якую трэба разглядзець. Понятно. Больш тут нічога няма, так? Обсерватория, давайте. Нехай яна будзе. І у нас сёння больш верагодных тупікоў. Цудоўна. Дадатковыя ключы. На Broken Sword яшчэ 100 адпраўляецца. Дзякую вяліка. І 2 скрынкі на ўваходзе з'явілася. Блин. А давайте гэта самое. Бассейн. Забираем гроши. Ключик яшчэ тут знайшоўся. Лифт, ты працуеш? Я сумняваюся, што альбо гэта і з'яўляецца асновай. Ну давайте пакуль паходзім, яшчэ у нас час. Блин, у нас не той, каб шмат бясконцая колькасць крокаў ёсць. Так. Нам нічога з гэтага насамрэч не патрэбна. Ну давайте гэты пакуль будзе. Тупік зробім яшчэ. У нас верагоднасць тупікоў вельмі высокая, і як бы што б мы не рабілі, мы... Вітаю, дзеданік у суполцы. Мы сёння займаемся тым, што праходзім Blueprints. Blueprints у нас гэта рогалік пазл. І у мяне цэлая купа розных... О, вы бачыце, я толькі зараз заўважу. У нас таймер, у нас амаль скончылася галасаванне, літаральна апошнія хвіліны. Выбачаюце, не заўважыў. У нас зараз на першым месцы Elder Kings 2, мод для крутой Elder Kings. Быў як мінімум пэўны час назад. Давайте пагляджу, што у нас зараз. Калі у вас есть жаданне прасунуць сваю гульню на пераможцу, каб мы ў яе пагуляліся заўтра, то у вас застаецца апошнія 4 хвіліны, літаральна апошнія 4 хвіліны. Elder Kings 2, мод для Crusader Kings, які робіць з яе гульню па The Elder Scrolls, то бок у нас будзе Skyrim і Morrowind і ўсё гэта ў стратэгіі. У яе 45500, амаль літаральна наганяе яе Broken Sword 1, 45200. Transport Tycoon Deluxe ужо значна далей, 35100. І Devil May Cry, я бачу, Вячеславіч спрабуе ў апошні літаральна хвілінку. Можа быць, атрымаецца. Вось, у гэтага самага, на 4-м месцы Devil May Cry 5, 31 000, і Unreal Tournament зладзіць кап з кімсьці яшчэ 30500. Alien Isolation атрымлівае яшчэ 100. З Unreal Tournament, з капамі агучваю гэта яшчэ, шмат разоў агучваў. З-за таго, што зараз я стрымліваю з раніцы, мне складана знайсці будзе кагосьці, з кім можна будзе пагуляцца з раніцы, у доступе. На Elder Kings 2 адпраўляецца яшчэ 1000 і аддаляецца ад Broken Sword яна. Вось. Калі што рудзе, так? Але мне падаецца, трэба знайсці хаця бы 4 чалавека. Вось, а то 1 на 1, неяк такое. Можна з ботамі, вядома, можна нешта такое зладзіць. У любым выпадку. Я паспрабую знайсці кагосьці, хто будзе, і хутчэй за ўсё гэта будзе вячэрні стрым, то бок гэта, калі пераможа яна, то хутчэй за ўсё гэта будзе стрым, на які дадатковы дзень нейкі. У выходнае нешта такое, я буду падрыхтоўку рабіць. Вось, буду шукаць людзей зацікаўленых і там папішу людзям. Вось, буду арганізоўваць тады гэтую справу.
У нас трошки розстановка сил. У нас пройшла апошнія 2 хвилини. На Elder Kings 2 яшчэ адпраўляецца 1000. Пайшла бойка сама. І дык я, каб сказаў я раней, забыўся бы сказаць, не заўважыў бы таймера, то Вячаславіч бы пакрыху уціхара бы прапіхнуў бы. На Broken Sword першы адправляецца яшчэ 100, у нас самая бойка, тут літаральна апошняя хвілінка застаецца, даю яшчэ часу. Таймер у вас зверху. Нагадываю, што таймер не ідэальны, таму што таймер паказвае колькі часу у мяне зараз. А з-за таго, што у кожнага свая затрымка, для вас таймер можа, галасаванне можа скончыцца раней, чым вы чакалі. То бок, калі паказвае 30 секунд, паказвае таймер, што засталося 30 секунд, у вас раптоўна яно скончваецца. І гэта з-за таго, што у вас затрымка ад таго, што ў мяне адбываецца на 30 секунд. Вось. Так-то глобальна ў мяне звычайна я бы чакаў з тым, як я стрымлю, чакаецца, што затрымка будзе ад 2 до 20 секунд. Прыкладна такое. Вось. 2 гэта пры гэтым ідэальна 10 варыянт такі. Вось. Глядзім яшчэ раз у нас што. Так. На першым месцы 47600 у нас у Elder Kings, на другім месцы Broken Sword першы 45600, на трэцім месцы Transport Tycoon Deluxe 35100. Здаецца, апошні менш за хвілін до канца галасавання. Амаль. Засталося менш за паўхвіліны, ужо значна менш за паўхвіліны. Хутчэй за ўсё, я гляджу сам сабе на прагляд, і гэта тое, што я бачу. Там ужо хутчэй за ўсё, зараз яно і скончыцца. 10 праз пару секундак. Так, вось оно, скончылася галасаванне. Гульня на пятнічны стрым, гэта будзе у нас Elder Kings 2, гэта у нас мод для Crusader Kings 3. Трэйлера для яго няма, там амаль нічого, няма чаго паказаць вам. Але адзінае, што я неяк прадзяўбаў момант, як яна выбралася на першае месца. Можа быць, з-за таго, што Disco Elysium закрываў яе, вось таму я не заўважыў. Я яшчэ не правяраў яе, буду сёння яшчэ правяраць. Вось, у мяне сёння багата планаў на вечар атрымліваецца. У мяне планы трошкі патрэніраваць яшчэ гэты самы стрым па котлетках не забыты. І сёння літаральна яшчэ адна трэніроўка, сёння паспрабую на кухні ўсё расставіць, паглядзець, як атрымаецца, і пасмажыць яшчэ котлеткі сабе пад запіс. Дарэчы, вось Фауст пакуль я трэнджу, а то што я так. Не ведаю, што гэта, але перамога. Гэта Elder Kings, ёсць гульня Crusader Kings 3, і гэта насамрэч такая роль, складана патлумачыць, гэта гульня, якая стратэгія, але насамрэч гэта RPG. У мяне ёсць некалькі стрымоў па ёй. Там гістарычная падзея, так? І гэта стратэгія, збольшага стратэгія з вялікай колькасцю элементаў RPG-шных, таму што вы гуляеце за караля. Вы не гуляеце па тыпу дзяржаву поўнасцю. Вы канкрэтна гуляеце за караля і вырашаеце каралеўскія праблемы. Па тыпу вас ваш сябар, братка, спрабуе забіць. Вось такія праблемы вы вырашаеце, але як бы ўсё гэта контурная карта, і мы як бы у стратэгіі ў гэты момант. Пры гэтым, калі паставіць мод, то мы атрымліваем тое ж самае, толькі ў сусвеце з Elder Scrolls. То бок той же самы вось не Oblivion, там Сирадил, по-моему, называецца ж гэтая самая правінцыя. Вось там Моравінд, той же Skyrim, і у нас будзе разборкі паміж лідарамі вось у гэтай як бы сітуацыі. Вітаю, распрацоўнікам выдраць рукі за мабільную версію. Гэта пра каго? Ёсць 2 трэйлера, зробленыя ў гульні. Я прапаную канкрэтна з модам гэтым пакінуць як ёсць, бо не ведаю, я шмат не чакаю трэйлера такога. Ось. З іншага боку, давайте я хутенька зазірну, можа ёсць. Найду што-небудзь. Так, Crusader Kings. Так, Elder Kings. Kings 2. Трейлер. 8. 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
Ну, як бы... Я нават не ведаю. Я не упэўнены, не. Там, ну, трейлер, як бы, ну, такі вельмі домашні, скажем так. Зараз, почекайте, чекнулося мне моцно. Так, трейлер. Я нават не ведаю. Тут ёсць 4-хвілінны трейлеры, які паказваюць контурную карту. Ну, 2 такіх трейлера. Под музычку. Ну, я не ведаю, да. Тое, што я зараз бачу, без расповедаў, увогуле, просто музычка і менюшкі тыркаюць. Ну, я не ведаю, я сумняваюся. Лепей я сам прэзентую гульню. Так, добра, працягваем. У нас ёсць у гэтым забеге, гэта пракляты абсалютна забег, абсолютно без шансаў яго. Давайте пакою з локерамі. Крокаў ужо амаль не засталося, дарэчы. Гэта мы літаральна, падавалася б, не тое, каб далёка зайшлі, але мы выцягнулі сабе шмат тупікоў. Чырвоныя пакоі Darkroom, я спрабаваў трапіць у Darkroom, не атрымалася. Я зараз шукаю сабе Utility Box. Utility Box мне дазволіць уключыць святло ў Darkroom і хаця б праверыць, што там ёсць. Так, монеток трошки. Монеток, на жаль, патрэбна цэлых 40, каб мы маглі набыць кнігу. Таму кнігу мы сёння таксама не набудзем па выглядзе. Давайте 2 ключы выкарыстаем і рычаг. Я не разумею, што з рычагамі гэтымі зламанымі рабіць пакуль. Іх можна толькі ў гэтай самай майстэрні паляпшаць неяк. О, вось гэта сур'ёзна. Но ўсё роўно гэта 27, як бы. Недастаткова. Про тое, што ўвогуле ў свеце будзе тварыцца, якая палітычная сітуацыя. Ну, так. Так, лабараторыя, мы ўжо сёння нічога не зробім. Сховішча. Але гэта 4 крокі ў нас застаецца, так? Я змагу дайсці? Раз, два, три, 4... Не змагу. Ах ты ж халера. Грошай дастаткова, мы зараз на кнігу у нас грошай хопіць. Дайсці не хопіць назад, каб набыць. Холера. Набор адмычак. О, з набором... не, набор адмычак мяне не вытягне, таму што ён шафы, по-моему, не адчыняе тыя. Так, тут у нас вежа, мы гэта ведаем. І... гэта у нас адчыненае на зусім. Цудоўна, гэта перманентны апгрейд. Мы, атрымліваецца, гэтае сховішча можам паадчыняць нармальна, так? Так, а якія ў нас шансы? Калі мы ў гэтым пакоі зараз не знойдзем ежы ў шафе дзе-небудзь. Ага. Нельга наборам адмычак яго адчыняць. Надзея толькі на тое, што мне хопіць крокаў. Проста ў мяне спрацуе 2 разы гэты самы абутак. Не спрацаваў, канец дня. Я мог забраць кнігі, у мяне было 80 залатых. На жаль, не. Холера. Ну ладно, не атрымалася, да не атрымалася. Мы не праверылі чорны пакой Darkroom. Мне цікава было, што калі праз яго электрычнасць прапусціць. Таму што мне цікава, ну, гэта не часта выпадае, калі бойлерная выпадае, ну, гэта рэдка. А бойлерная дазваляе праводзіць электрычнасць. І ў некаторых пакоях ёсць відавочна, што патрэбна ў іх піхнуць як бы гэтую электрычнасць. І можна тады скарыстацца як бы пакоем больш эфектыўна. У чым прыкалдэс не ведаю, і я ведаю толькі пра адну, гэта плавільня. Плавільня дае ключ. Я думаю, што яна будзе асаблівы ключ усё ж такі генераваць, але яна кожны раз робіць самы звычайны, і гэта херня. Гэта не тое, што мне патрэбна. Так, ну ладно, новы забег. Праверяем пакоі. Давайте... Вельмі дрэнная камбінацыя, тут усяго давайте вось гэты возьмем.
І што я прадзяўбаўся, кожны раз забываюся пра знешні пакоі. Мегапазерскі, ты мяне амаль уламаў на трэйлер. Я думаю, ўсё ж такі можа варта яго. Я зараз сяджу і думаю, можа варта ўсё ж такі трэйлеры. Святыня. Святыня. Вы ж нас скорее вытягиваете тупик. А давайте тупиковую паспрабуем гэты зараз забег. Я нават не пойду туды. Няхай набираются монетки там, и может быть нешта набудем. Давайте трейлер ўсё ж таки. Crusader Kings. То, что я... Так. YouTube. Зараз рекламу за вас погляджу. Crusader... Elder Kings 2. Трейлер. Elder Kings 2. Трейлер. Не. Elder Kings. Ось. Реліз історії. Ось гэта возьмем. О, реклама не буде? Дивно. На портал отправляється 900. Дякую велике. Давайте тады. Зараз я вам захоп переключу. Оп. Буде вам трейлер. Все ж таки. Я подумал, что ўсё ж таки не настолько добрая поведенная игру все расповесці. Я історыю трейлер паглядзеў, але ну гэта выглядае ўсё роўна, ну такое. Мой погляд. Ну да ладно. Як ёсць. The wheel keeps on turning. 400 years of peace shattered in a single night. У вас же гук ёсць, так? Is the time of warlords. Two despots play tug with the seat of sundered kings. Axniaris, the pretender potent, a lucky, or perhaps unlucky, survivor of the Morag Tong Purge, holding together the pitiful remains of the Second Empire out of some sense of duty. And Atribus Cecildor, the vainglorious general of the Colovian estates, ordered by the Elder Council to end the Akaviri yoke once and for all. These titans don't clash on their lonesome, and Cyrodiil is not the only field trampled underfoot. Chaos and confusion seep into every corner, every little crevice of Tamriel. The home of the Nords relives its kingless days of the Succession War, as a contested moot puts east and west at each other's throats. Now, quite perplexingly, there are two Skyrims on the map, and two monarchs claiming to rule both realms. Last time such a thing happened, a 50-year-long civil war broke out, taking countless lives and depriving Skyrim of any political significance for centuries to come. It's easy to imagine a similar outcome for Svarta of Solitude's power grab against Freydis Flamer. Though, no use speculating about the future when the present has more pressing matters, yes? It took Skyrim no time to crumble at all, now that Falkreath Hold has fallen to an Orcish chief. Orsinium perished in a frankly macabre siege, courtesy of Breton lords. And now the orcs are homeless once more, though Yashnag harbors ambitions of building a new Orsinium. It just so happens that Falkreath is in the way. Arizal did something only a handful of Redguards accomplished throughout history. Reconcile the crowns and the forebears. Careful diplomacy and clever marriages would help him secure peace for generations. Would. Death took him in, and not even a year had passed before his wife tried to send some of his heirs right behind him. This political faux pas, as well as an apparent breach of vassal contract, nearly toppled the High Kingship overnight. It brought forth Arizal's nightmare, a forebear revolution. Hammerfell crumbled away into a hodgepodge of petty states and pointless wars. A living cautionary tale.
However, Valenwood somehow has it even worse. Whereas the Redguard infighting could feasibly be resolved in a couple of lifetimes, the Boss Mary predicament is, well, bewildering. The great walking tree of Falinesti, the cultural and political heart of Valenwood, the throne of the Camoran dynasty, has vanished inexplicably. No one seems to know why, or how, or even when. The panic swiftly gave way to a mass hysteria among the Bosma. Valenwood got beheaded so cleanly, it didn't even realize it's dead. The remaining Camoran kingdoms miraculously mitigated a total collapse of authority, but they're spread thinner than butter on toast and beset by foes from all sides. Even the blowing of the wind is more certain than the fate of Valenwood now. Deliver me to the far past, or the far future, and ask what is happening in Tamriel. My answer will always be the same. There's war. And so the wheel keeps on turning. Now is the time of warlords. Гэта ж мод зрабілі як маглі. Не, тут як бы блин, дата яшчэ 11.11.22. Мод разумею, ніякія прэтэнзіі. У мяне няма прэтэнзіі, просто што, ну я не ведаю, ён як бы цікавы для фаната, для незнаёмага чалавека, просто што мне паказваюць просто як контурныя карты і расказваюць на фоне. Ну я вось хутчэй да таго, я не думаў, што яго варта паказваць, але мод цудоўна. Я адзінае мяне бянтэжыць. У трэйлеры ні разу не расказалі нічога пра каджытаў. Это ў сэнсе вы нічога не сказалі пра каджытаў. Вось такая у мяне праблема з гэтым модам. Пакуль я нешта мяне клапоціць, трэба будзе, ну, заўтра праверым, як яно будзе. Гэта тая гульня, дзе Рудзі калісьці ВКЛ зрабіў, так? Так, і гэта, ну, яна, толькі гэта мод на яе. Вось. Так што я, ну, паглядзім, глядзіце, калі там не будзе, ну, там правінцыя Моравінда дакладна ёсць, ну, яе паказвалі, і было б дзіўна яе не зрабіць. Калі не каджыты, то мы будзем за гэтых самых, за Данмер, яны, па-моему, называюцца, правильно? За Данмераў будзем. Ну, ось, паглядзім. Так, вітаю, гулец, вітанкі. Цікавы мод, згодны. Hollywood Animal плануецца з увогуле раскладам даволі складана зараз, бо адразу некалькі рэчаў, так? Па-першае, хочацца, ёсць некалькі гульняў, на якія хочацца пагуляць, іх адразу некалькі. І гэтыя гульні, гэта, атрымліваецца, хацелася б занурыцца трошкі ў сусвет Remedy і, можа быць, Control прайсці. І, можа быць, паспрабаваць потым Quantum Break, просто паспрабаваць хаця б некалькі стрымоў і такія, ну, рэальна гэта херня нейкая, альбо, можа, яно таго варта. Плюс ёсць Disco Elysium, мне пакрыху ўсё нарастае жаданне праходзіць Disco Elysium на стрымах і просто па тыпу прайсці яго на стрымах, не гледзячы на тое, што да канца пераклада яшчэ далёка, але прайсці яго, так? Вось, ёсць такое жаданне. Яшчэ не будзеш гляняць, калі няма каджытаў, ну, ёсць верагоднасць. Вось Remedy, Hollywood Animal, я сам пагульваю пакрыху, я ўжо спаліў пару студый там, 2-3, можа быць. Не вельмі з мяне кінастваральнік, але з кожным разам атрымліваецца ўсё лепей, так што пакрыху я рухаюся ў правільную напрамку. Вось, таму Hollywood Animal хацелася б, вось Blue Prince таксама з такого цікавага. Што ў нас? Ёсць Clair Obscur, якую я бы вельмі жадаў бы прайсці. Таксама вельмі прыгожая гульня, я бы занурыўся ў лор, мне цікава, пачатак проста ачмурэнны. Вельмі прыгожа. Дарэчы, шкада трохі толькі то, што калі я стрыміў, там трохі было такія лагі па тыпу на стрыме, але гэта не гульня тармазіла, гэта тармазіла OBS карцей тармазіў.
Вось, калі коротка. Вось, таму атрымліваецца выбар вялікі. Усё з таго, што я пералічыў, яно, мы гаворка пра гульні на 40 гадзін, і гэта халера яго ведае. Блюпрынц быў выключна паспрабаваць некалькі стрымоў, але мне вельмі падабаецца гэты пазл. Ён файна зроблены, і хацелася б яго таксама яшчэ разабрацца. Вось. Карацей кажучы, паўсюль нейкая халера, часам літаральна капа. Ну, літаральна там апісанне, ну, в історыі мод гэта такі. Глядзіце, мы прыдумалі, каб канфлікт адразу адбываўся паўсюль. Мы ўзялі нейкі перыяд, менш за ўсё разабраны, і карацей фігачцеся. Так што, ў прынцыпе, як бы глобальна, нават калі ні халеры не ведаць, такія, ну, сусвет я прыкладна памятаю, як ён выглядае мапу, і давайте фігачцца, карацей. Вось прыкладна такого мода. Так што я бы не вельмі туды за гэта сама заныряўся, тым больш, што лор не памятаю. Вось. Ну так, там Акаджита у Данмером засталася не раскрытая. Ну, там хаця бы з Данмерамі хаця бы відавочна, ну, як бы тэрыторыі ёсць, але я спадзяюся, што гэта не проста тэрыторыі заглушкі. Ну, па тыпу яны не проста там, о, дзесьці штосьці там адбываецца, вашая праблема. Вось. Так, пытанне, ты не запампоўваў сабе Unity дзеля таго, каб ствараць сабе асты з гэтых тэкставых файлаў, якія ты забіраеш з дыска? Я запампоўваў сабе Unity для таго, каб ствараць шрифты. Шрифты ў сваім SDF фармаце і без усталёўкі Unity ў гэты SDF фармат не запакаваць. Калі цікава, гулец, у мяне ёсць быў стрым па як перакладаць гульню. Яго можна знайсці ў запісах, ну, на Ютубе ён абавязкова там захаваецца. Можа быць, да нават спасылку магу пашукаць дзесьці. І там я поўнасцю расказваў, як я гэта рабіў, і там у мяне ёсць усталёўка Unity, як я шрифты запакоўваў. Ось, там, літаральна, там стрым, 3 гадзінкі, мы сядзелі трындзелі проста, і я яшчэ рабіў, у выніку я як бы паказаў, як поўнасцю ўвесь працэс зрабіць. Як замяніць тэкстуры, як замяніць шрифты, як замяніць тэкст. На прыкладзе, на жаль, толькі аднаго тэкста, я планаваў, спачатку стрыма планаваў, што я шмат зраблю, але шрифты шмат часу займаюць. На шчасце, што шрифты адзін раз зрабіў, калі адзін раз зрабіў правільна, то табе ўжо не патрэбна перарабляць. Ну, з першага разу, вядома, я ніколі не рабіў гэтага. Так. Вось, антымем пра сабачкаў, толькі не смакчыцеся, а біцеся. Ну, вось і прыкладна такое, там, прыкладна завязку ў модзе зрабілі, каб яны ўсе паміж сабой былі разборкі, нават унутры серадзіла за трон бойка была паміж дамамі. Вось, але глобальна, як бы, ну, пофіг. Мне шчыра пофіг, таму што там у Crusader Kings увогуле такая штука, што у вас дакладнасць плюс-мінус, неважна, якая гістарычная, не гістарычная, яна захоўваецца на першыя 40 гадоў. Плюс-мінус. А потым пачынаецца поўная гармідар, там абы што. У мяне ў маёй версіі нават на стрыме, на якой мы былі, у нас было заснавана каралеўства Белая Русь у 900 якім годзе, так? Мы ўзялі ўвесь Новгарад, і мы былі ад Балтыкі, Балтыйскага мора да там да гэтага самага 10 карацей далёка мы там на поўдзень забраліся яшчэ. Гіганцкая карацей тэрыторыя, а потым мы там проста за наследаванне мы поўнасцю прадзяўбілі амаль усю тэрыторыю. У нас развалілася амаль краіна проста за перадачы спадчыны. Прыкладна кароткая гісторыя Беларусі. Я, дарэчы, на тым захаванні яшчэ трохі пагуляў, і там ледзь выцягнула, але каралеўства Беларусь стала вельмі маленькім, але перайшло ў феадалізм і замацавала свае мяжы, і перадача спадчыны стала больш фіксаванай, таму хоць і маленькая стала дзяржава, там літаральна там смешная, карацей, колькасць у параўнанні з тым, што ў нас была імперыя цэлая амаль. Вось, то зараз мы такая, па тыпу, невялічкая, але вельмі моцная сям'я. Ведаеце, не шмат тэрыторый, але нашая сям'я мае вялікі ўплыў паўсюль. Вось такая, у нас Дрыгавічы, па-мойму, у нас. Дрыгавічы у нас, па-мойму. Не памятаю, які дом у нас быў. Я дастаў проста файлы ў выглядзе JSON, я іх цалкам змяніў, але цяпер пытанне, як без Unity з іх стварыць асет. Не, ты бярэш, ты калі ты дастаеш, гулец, ты чым даставаў? Калі ты даставаў, ну, ты можаш паглядзець, карацей, на стрыме, а там я літаральна паказваю, як прыладай карыстацца. Ты гэтай жа прыладай распакоўваеш у JSON, можаш у JSON, можаш у тэкставы файл зрабіць. І потым назад ты можаш ім жа і запакаваць. То бок ты потым у гульню абратна і гэтай жа прыладай запакоўваеш.
Так што ну, на стрыме там літаральна падрабязна ёсць увесь працэс ад пачатку да канца, і калі ну я разумею, што я там просто трындзеў яшчэ шмат, і ён не зусім адукавальнае відэа, якое максімальна сціпла інфармацыю перадае, але ўсё ж таки яно як бы праходзіцца па ўсіх пунктах, і гэта літаральна без з нуля абсалютна на стрыме зробленая праца, так што яно як бы і пацвярджэнне таго, што гэта працуе. Яны абралі перыяд у гісторыі сусвета, які найбольш пасуе да геймплею. Усё, што пра яго вядома, усе з ім біліся, дзяржавы з'яўляліся і знікалі. Ідэальна, таму што там павінен адбывацца гармідар, па мне так. Так, а што ў нас знешні пакой, які мы ўзялі? Тупікі мы ўзялі. Давайте браць тупікі па магчымасці. Во, давайте utility closet, няхай будзе. 5 манет адправілася ў гэты. Так, гараж уключаем. Гэта нам нічога не патрэбна. Сістэму картак мы... Карткавую сістэму можа адключыць адразу. Давайте зараз адключым, каб сюды не вяртацца. Калі што, уключым яе назад. У мяне ёсць проста план. Калі мы ў пакоі бяспекі знойдзем, то мы адразу жа тут і пераключым яго. Ну, то бок мы адразу атрымаем сабе працуючую сістэму. Так, камісарыят, нук. Библиотека, давайте библиотеку. Мы заказали нечто в библиотеце? Никто не памятает. Мне падаецца, что заказывали нечто. А, не, мы прочитали книгу, мы зараз только закажем новую. Блин, библиотека одразу нам створить тупик. А давайте, нехай будет. Так, мы гэта ўсё бралі, гэтую кнігу мы таксама чыталі. Помпавая сістэма, гісторыя Аріндіі. Гэта мы таксама чыталі. Вось гэтая помпавая сістэма і Realm and Rune, вось гэтую. Давайте Realm and Rune. Яна дарагая кніга нейкая была за 20 залатых. Мы можам з ёй яшчэ нешта даведацца. Ось, што будзе пасля блюпрынца, шчыра, я буду дайс падкідваць, таму што я не ведаю, во што мы будзем гуляць далей. Я неяк не настолькі далёка планаваў. Плюс яшчэ у мяне будзе пэўны момант, карацей, праз 1,5 тыдня у мяне в отпуск, так? І я буду ў паездцы на 3 дні, але гэта будзе ў выходнае. То бок для вас хутчэй за ўсё знікне адзін стрым у панядзелак праз тыдзень. Гэта атрымліваецца 19-го. Стрым 19-го знікне, яго не будзе, таму што я буду яшчэ ў самалёце хутчэй за ўсё. Узор'е. Так, усё сёння на 50% танней і адзін ключик яшчэ забралі. Цудоўна. І атрымліваецца, пасля гэтага у мяне будзе як бы час, то бок тэарэтычна мы можам зладзіць нейкі мега дзень стрыма, і мы будзем нешта вельмі хуценька праходзіць, можа быць там за некалькі дзён можа пройдзем штосьці. І такое магчыма, але зноў жа гэта пад настрой. Я, можа быць, у гэтай стрым буду сядзець перакладам займацца. Ну, такое гэта можа скончыцца. Пад настрой, там літаральна ад настроя залежыць. Не вельмі магу прадказаць. Так, можна ключ забраць за 5 залатых, гэта фігня. Шуфля за 3, давайте шуфлю гэтую. Яна мне будзе рыдлёвачка. Пайшла рыдлёвачка. Так. Сюды. І ў мяне якраз такі ёсць што адкапаць. Куды паеду? План быў паехаць у Рыгу. Да, сябрам на дзень народзінаў сябра. Не вельмі далёка, скажем так. Так, налево. Давайте паспрабуем тут. Музычны пакой. Не вельмі карысна ён нам зараз. Ключы. Давайте. Там будзе адзін мажорны ключ нейкі. Ага, гэта ад сакрэтнага сада. У сакрэтнага сада мы ўсё яшчэ не ведаем, у чым сэнс пазла. Таму ён пад пытаннем. Так, давайте. Я магу прайсці? Давайте вось у гэта пройдзем. Піва ў рызе смачнае. Так. Я не памятаю. Я памятаю, што кава смачная. Вось што я памятаю. Смачнага піва я не памятаю, але мы... Ён, зноў жа, ён сам, як бы...
Ён як бы латыш, і ён водзіць па месцах, у якія звычайна турысты ты турыстам просто не зайдзеш. Праводзіць, ну, па тыпу, у месцы мясцовыя, карацей, там тусім. І таму у месцах некаторых было вельмі файна. Цікава. Ось. У гэты раз мы будзем, каб вы разумелі, гэта будзе выходныя, у якія мы будзем сядзець, хутчэй за ўсё піць піва і глядзець еўрабачанне, так што, ну, там набярэцца сяброў. Вось прыклад, так мае выходныя пройдуць. Так. Так. А тут у нас нічога няма, то бок пошта будзе на наступны дзень, а тут зараз нічога не будзе, я так разумею. У гэтым лісце гэта я памятаю. Ліст ад таты. Імя таты. Саймон Піт Джонс. Тата. Не падпісана. А хто наш тата? Мне цікава. Ну, прышпільна. Не, я згодна, ну, як бы добры час пабавім. Я люблю Рыгу. Раней могла на выходные просто поехать, посидеть на березе, поглядеть на залив, попить пиво. Карацей, вось гэты мой сябар, у яго ён у Рызе жыве, і там, ну, рака працякае, там даволі шырокая, яна выходзіць у Балтыйскае море. Я забыўся, як рака называецца. Вось. Сэнс які. У яго ён з сябрам арендуюць сабе лодку. Карацей, ну, яна па тыпу на іх дваіх ім належыць. Яна ў маёмасці ў двух людзей атрымліваецца. Ён такі чэл падвіжны ў адрозненне ад мяне. Ён не той, каб дома сядзіць шмат. І, ну, падарожнічае, карацей, на там катаецца і гэтак далей. Вось у іх ёсць лодка з сябрам яго. На гэтай лодцы зараз час ачмурэнных гісторый, зараз будзе вам гісторыя. Карацей, быў які план. Апошні раз, калі мы былі ў Рызе, план быў такі. Мы з хлопцам бярем піва, садзімся на гэтую лодку, лодка маторная, і пры гэтым мае парус. Вось. Гэта ранняя вясна, і мы адпраўляемся, план такі, узяць піва, выплыць амаль у заліў, ну, там, дзе пашырэнне ідзе дельта ракі, яна пашыраецца у мора. Вось, выплыць туды, паглядзець на закат, папіць півасіка, патрындзець і паплыць назад. Прыгоды на 30 хвілін. Так. Як усё прайшло? Я зараз пойдзе гісторыя ачмуральная. Толькі я пакой абяру. Давайте вось гэты самы. Будзе спальня. І вось мы бярэм, садзімся на гэтую лодку, выплываем у гэтую дельту, рагочам, гэта самае, глядзім на закат, закат заходзіць. Ну, амаль опускаецца, мы такія, ну, давайте плыть назад. Пробуем запусціць мотор. Мотор не запускаецца. Стаіць у гэты момант ён і яшчэ адзін чэл, які разбіраецца ў рухавіках таксама. У яго таксама лодка ёсць, але ён там, карацей, увогуле багаты чэл, карацей. Ён, ну, як багаты. Ён нарвежац, але дэфолтны нарвежац. І, карацей, там амаль у кожнага ёсць лодка. І ён ведае пра лодкі да халеры, і ён ведае пра рухавікі, і яны стаяць удваіх, спрабуюць запусціць гэты рухавік. Стаяць, тэлефануюць нават у знаёмым, тэлефануюць сябру, што не так з рухавіком, ці ўсё было нармальна з рухавіком. З рухавіком нармальна, гэта адзін з па тыпу крутых рухавікоў у гэтай лодцы. І не заводзіцца. Ну, не заводзіцца ніяк. Праблема нумар адзін. Не заводзіцца рухавік. Другое. Справа ў тым, што гэта самае, парус, які у яе ёсць парусная, як бы, магчымасць на парусе ісці, і мачта гэта ёсць, але парус таксама адсутнічае. Ранняя вясна, і там патрэбна па тыпу, я зараз вам не патлумачу, я не разбіраюся. Карацей, справа ў тым, што яго па тыпу трэба з вясны, ведаеце, па тыпу як на летнюю резіну па тыпу перахода, там яна па тыпу кансервуецца парус на зіму, каб ён не шкодзіўся, нешта такое. Яго трэба раскансервіраваць і прынесці ў лодку. Але ў гэты раз, дзеля прыгоды ў 30 хвілін, ну, парус ён не даставаў. Якая справа? Ёсць два запасных вясла на выпадак, калі нешта здарыцца, так? Ёсць берагавая охрана. Ну, як бы можам патэлефанаваць і паспытаць, каб нас па тыпу выратавалі. Вось. І справа ў тым, што... І яшчэ, гэта ж дельта, і гэта мора. І мы пакрыху дрейфуем у Балтыйскае море. Мы дастаем гэтай самае, там ёсць два вясла. Адно вясло напалову зламанае, таму што яно, ну, як бы яны не выкарыстоўваюцца. Яно проста запасныя, ведаеце, запаска, калі ў цябе няма нічога больш, нічога не працуе, вось тады дастаюцца вёсла. Дасталі гэтае вясло,
вёслы, і мы, карацей, а там гэта не лодка, каб вы разумелі, там па тыпу, каб дацягнуцца да вады, там табе патрэбна дацягнуцца, табе патрэбна амаль легчы на лодку, вось, таму што, ну, яна над вадой па тыпу паднятая, вось, і ты як бы цягнешся, і вось мы, карацей, грыбем. Праходзіць, мы грыбем прыкладна 15 хвілін, і мы разумеем, што мы ніхера не рухаемся. Просто наша уся энергія, якую мы прыкладаюць па тыпу 4 чалавекі, ну там з 2 вёсламі, парамі змяняючыся, мы просто стаім на месцы і просто грыбем, не рухаючыся нікуды. Чэл пачынае шукаць гэты самы што-небудзь, хоць і нейкую варыянты. А ў яго, ну, яго шмат гадзін яны і ў мора, і ў акіян выходзілі, карацей, на гэтай лодцы. І, карацей, у яго шмат гадзін на лодках. І ён такі, гэта хутчэй выпрабаванне, трэба паспрабаваць без дапамогі нейкай, ну, службы, карацей, ратуючай. Вось, нешта вырашыць. І вось без ну, паспрабаваць хоць неяк выкруціцца, таму што ён кажа, яны тыя яшчэ мудакі, карацей, лепей не звязвацца. Вось, яны будуць яшчэ пра праблему, можа, натрымаем. Так, сакрэтны ключ мы не выкарыстоўваць не будзем. Ён знаходзіць дзесьці далёка-далёка, глыбока-глыбока, знаходзіць парус, які прызначаны штармавы парус. Для тых, хто не ведае, і я не ведаў да гэтага моманту, вось, ну, пакуль гэта не здарылася, штармавы парус — гэта такая літаральна маленькая прастынка, якую, калі вы не можаце дазволіць сабе ніводны парус паставіць, таму што яго сарве нахрен штормам, ставіцца маленькая такая прастынка, якая ставіцца вельмі нізка-нізка. І пры моцным шторме яна як бы нармальна, таму што яна, па-першае, не адрвецца, яна там вельмі маленечкая, так, і яна спецыяльна вельмі такая плотненькая. І гэта дае табе дастаткова руху, каб, ну, хоць неяк плыць па тыпу пад шторм, хаця бы неяк накіроўваць сябе, так? Так што, ну, карысная штука, пры гэтым яна як бы не разлічана на... Ведаеце, што яшчэ было ў гэты момант? Штиль. Амаль нахрен лёгкі брыз такі дуе. Дык вось уявіць сабе, гэтая прыгода на 30 хвілін расцягнулася, мы 2,5 гадзіны грыблі да порта, да якога было 15 хвілін па тыпу на маторке. Там 10-15 хвілін. Мы грыблі 2 гадзіны, там 2,5 гадзіны, не памятаю. Ужо цёмна, ужо холодна становіцца. А гэта ранняя весна, ну, па тыпу, яшчэ трошкі холадненька, як бы. Півасік ідзе. Я ўключаю, карацей, на мабільнікі тэмы, музыку з гэтага самага, як яго, Sea of Thieves. А мы тады плюс-мінус яшчэ гулялі актыўна ў Sea of Thieves. Уключаем музыку, і там, карацей, пірацкая музыка, і мы грыбем уначы з вёсламі. Я ўключаю максімальна громка, і да нас падплываюць рыбакі, такія: у вас усё ў парадку? А яны такія на лодцы яшчэ меншы за нашу. Яны такія: у вас усё ў парадку? Мы такія: нармальна, паплылі далей. І мы грыбем уначы, дабіраемся да порта, арыентуемся ўжо па маяках, таму што, ну, там буі, і, карацей, мы па іх трошкі арыентуемся, і знаходзім наш порт, і туды прышвартоўваемся, даплываем нармальна. Вось. Мы думалі, што мы яшчэ зайдзем у кафешку ў порце пасля гэтага, але кафешка ўжо накрын закрытая была ў такі позні час. Вось гэта прыгода. Такая вось часта чымурэнных гісторый. Так, пакой бяспекі. У нас няма гемаў на яго. І тут мы замкнем увогуле. Мне падаецца, гэта канец, так? Гэта канец забега. Датрындзеўся. Не, гэта літаральна ўсё мы скончылі. Канец забега, тут нават нема сэнсу рабіць пазлы. У мяне хоць што-небудзь ёсць? Туфля ў мяне ёсць. Не, у мяне проста адсутнічае. Я магу пайсці за грашыма. І што я з гэтым зраблю? Ні халеры я з гэтым не зраблю. Ні халеры, не, просто конец забега. Кончуем. Маленькі катэдж. Вось такую штуку мы пабудавалі. Паехалі па новай. День 24. Дарэчы, пачку бачна. Мы паштоўку атрымалі. Што ў нас? Маска для сна і емы. Няблага.
І грошики яшчэ забіраем. Давайте адразу знешні пакой возьмем. Чакай. А, я узяў, не адчыніў яе. Вось зараз забіраем. Маска ёсць і гемы вось яны нашыя. Забіраем тады знешні пакой. Глядзім, што там ёсць. Ну, дарэчы, наконт прыгод. У моманце гэта было трошкі стрэсова, так? Але ў нас было шмат запасных планаў, ну, як бы можна заўсёды берегавую выклікаць, і пакуль мы далёка не адплылі. Вось. На лодцы ёсць базавая там станцыя, ну, по типу радыёстанцыя, там можна было звязацца, ну, можна па мабільніку ім проста патэлефанаваць, а можна было бы і... О, трейдинг-пост, давайте возьмем яго. Можа быць, у нас атрымаецца нешта абмяняць. Вось, дарэчы, дынаміт мне цікава, чаму... О, скрыначка. Мы жа ведаем, як гэтай скрыначкі адчыняць, так? Так, жоўтенькая ў гэтым месцы, і ўсё? І шэранькі ў астатніх. Жоўтенькая ў адным месцы. Трэба зразумець, як фіолетавую пераключыць. Яны пераганяюцца? Ротацыя нейкая. О! Фіолетавую мы перасунулі. І жоўтенькую зараз засталося. І тут жоўтенькая, і тут жоўтенькая. А што я павінен... Можа, усе жоўтенькія патрэбна зрабіць? Я зараз не разумею трошкі. Так, так. Я не разумею, як гэта працуе, і чаму яно фіолетавую час часу пераключае. Так, ну, скажам, што гэта ўсё... тут, і калі іх 4, то мне патрэбна ў цэнтры я неяк паставіць, так? Давайте рэсетнем. Я не разумею, чаму яна фіолетавая час часу пераключаецца. Можа, толькі пад яе можна ўніз ставіць? По типу такога? Вось так? І вось так. Яна, мне падаецца, толькі ўніз заўсёды ставіцца. Па якіх правілах ты працуеш? Так, вось. Вось так можна. І гэта штука рэсеціць. Ага, вось так. Я не магу яе размясціць. Мне падаецца, я зразумеў. Карацей, павінна быць 4 жоўтых у кожным куце. Па выглядзе. Так, усе 4 павінны мець быць у кутах. Пры гэтым вось так. І вось так. Не атрымалася, не тое. Пазіцыя, калі яна зменіцца на вось так будзе і... Блін, а як цябе зрабіць так? Яна ідзе ўверх заўсёды. То бок ты націскаеш, яна заўсёды ўверх падымаецца, так? Калі ты ідзеш вось так, ты можаш пераключыць яе ўніз. Вось так можа? Але тады яна будзе розніца занадта вялікая. О, атрымалася. Вы паглядзіце. Я разабраўся, як гэты пазлы працуюць. Цудоўна. У нас ёсць яшчэ дадатковых... Гэта фіксаваная колькасць грошай, то бок у нас кожны дзень будзе яшчэ на 2 больш грошыка кожны дзень. Гэта цудоўна. З самага пачатку дня шмат грошай, гэта добра. Так, маску можна абмяняць на павелічаючае шкло. Нахрен гэта. Заходзім адсюль. Нам тут не рады. Слухайце, мне зараз думка прыйшла. А што калі павелічаючае... О, я узгадаў. Павелічаючае шкло плюс нейкая халера, і мы можам атрымаць сабе штуку, якая можа запаліваць свечкі. Я ведаю. Но толькі воркшоп патрэбна знайсці. Мы можам у царкве свечкі запаліць. Мне толькі, ну, воркшоп мне хер выпадзе. Можна нават не спадзявацца. Так. Тупик можа ўзяць. Вось гэтую, давайте яе. Там больш крокаў будзе тады. Агулам. Гусік. Гусік, гэта добра. Пешка. А ты, атрымліваецца, нерсері, гэта у нас пешка. Мне падаецца, я яе нават не выпісваў. Давайте я заб'ю. Я забіваю ўжо выпісваць. Ну, не, давайте, ладно. Нерсері, пешка, няхай будзе. Нерсері. У ёй будзе пешка.
Просто пешак да халеры, як вызначылася, іх усё больш і больш становіцца, і амаль у кожным пакоі. Я не думаю, што ў нас будзе праблема з пешкамі. Я больш перажываю за ўсё астатняе, у нас астатняга не тое, каб шмат. Давайте тады ўправа сходзім. О, лабараторыя так рана? Не халера мне шчасціць. Лабараторыя рана, гэта можа быць вельмі круты забег, калі мне з эксперыментам пашчасціць зараз. Гэта вельмі ўдала, што яна спачатку, бо у асноўным усе эксперыменты залежаць ад таго, што вы адчыняеце. Па тыпу, чым больш вы пакояў адчыняеце, тым больш вы можете атрымаць. Але яна настолькі позна трапляе. Дадаць 3 акварыума ў наш драфпул. Дадаць невялічкую невялічкую скрыню на ўваход. А ў мяне молат ёсць? Мне ж молата няма. Просто з молатам гэта мела бы сэнс. Не, молата ў мяне няма. Ну, такія сабе эксперыменты могуць атрымацца. Можна дастаўку ліста ў Mail.ru, але Mail.ru няма. Вось у чым прыкалдэс. Можа, ён будзе тады на ўваход? Давайте яго возьмем. Кожнае... У наступныя 3 разы, калі вы адчыніце зачыненую скрыню. Вось такое. Гэта самае простое, каб праверыць. Мне цікава проста, ці працуе такі эксперымент. Ён просто даволі дзіўны. У мяне зараз ёсць апгрейд на Mail.ru, якога ў мяне няма, дарэчы, зараз увогуле. Кожны раз, калі я буду рабіць пэўныя дзеянні, у мяне будзе з'яўляцца ў пакоі з поштай скрынка. Праблема ў чым? Тое, што актыватар у мяне гэта адчыняць як бы скрыні. Вось. Што само па сабе, ну, як бы... што самае цікавае, Mail.ru, у мяне ёсць апгрейд на Mail.ru, які дастаўляе мне пошту на ўваход на наступны дзень. І ў выніку я ў дзіўнай сітуацыі атрымліваецца. Што ён хутчэй ўсё будзе ўсё роўна ў пакоі, ну, на пошце ляжаць, гэтая скрыня. Я так разумею. Ну, малаверагодна, што ён да ўвахода будзе дастаўляць. Так, тут у нас все позачынена. Пакой для малявання. Ну, давайте вось так. Можна тупічок які-небудзь круты сюды? Давайте перамалюем. Офіс. А што мне так шчасціць сёння? Вельмі рэдкія пакоі. І так шмат. Ну, гэта дзівосна. Няхай будзе. Там фото, да якога я падысці не магу нават нормально. А што ў руцэ? У левай? Я маю на ўвазе на правай. Што гэта? Ладно. Так, адсюль у нас, давайте, payroll. На гэтым тыдні ўжо зроблена. Паспрабуйце на наступным тыдні пасля панядзелка. Ну, пофиг. Распаўсюдзіць золата. Добра. По маёнтку распаўсюдзілася золата. Можа быць, трошки пашчасціць. Нешта яно распаўсюдзілася так сабе. Я не бачу золата нідзе. Верагоднасць, большая верагоднасць зялёных пакояў. Давайте іх возьмем. Металлодетектор, цудоўна. У нас есть зараз рыдлёўка і металлодетектор. Мы можем зрабіць сабе палепшаную версію, карацей. Але зноў жа, воркшоп нам патрэбны, а воркшопы нам не выпадаюць уже даволі даўно. Уже даволі шмат забегаў. Так, ну тут нормально. О, рычаг зламаны. Ну, так, это 5-я. Мне падаецца, 5-я у мяне уже ёсць сторонка. Ну, я ўсё роўна зраблю скриншотик. Давайте калідор такі, каб працяг быў далей. І гэта нам на выхад адразу будзе. Гэта мы не адчынім ніяк, потому што молата няма. Які ж ты добры, а? Блин, такая добрый пакой на мне на одного гемана его не хапае. Давайте тады тупик. Тут будзе экстра прадмет, то бок 3 прадметы ўсяго.
І гэта молат. Плюс яшчэ большая верагоднасць знайсці прадметы. Падабаецца. У мяне шмат прадметаў сёння. Вельмі шмат. Гэта круто. Мне б воркшоп знайсці, гэта было б увогуле ідэальна. Ліст быў дастаўлены... О, яшчэ прадметы. Мне падаецца, кролічая лампка гэта нейкая імба. Раз, два, три, 4, 5. Мне туды неяк трапіць. Блин, у мяне ўсё добра, акрамя, блин, праходаў. У мяне з праходамі не шчасціць. Я чую. А, вось грушкі. Я чую. Яшчэ. Дзе? Так, з грашыма у нас нармальна, так? Праблема ў тым, што крамы няма. Акварыум, калідор. Давайте калідор. І монетка. Вось, зараз у мяне хапае на гэты пакой, але зараз мне ад яго сэнсу не той, каб шмат. Давайте возьмем яго ўсё роўна, таму што мне патрэбны праходы, мне патрэбна як мага больш адчыніць. О! Калі глядзець перад ёю, патрэбна нешта націснуць тут. Оп! Націснулі, сакрэтны праходзік у нас ёсць, можна капацца ў калідоры зараз. З табой можна ўзаемадзейнічаць неяк? Статуяй. Токен, яшчэ плюс 2 залатых і мелкая нататка. Містер Нагула, калі вы гэта чытаеце, выглядаеш так, што нарэшце наступіў дзень і за клойстарам, ну то бок за гэтым садам, як там, не ведаю, клойстер гэта карацей, просто як... Ну, як той, што навокал нас акрынена падлумачыў. Карацей, вось невялічкая па тыпу, як, не ведаю, блин, ну, унутраны сад, вось, парк. Так, за ім нарэшце даглядзяць, і я пакінуў табе літаральны, як гэта, узнагароду, карацей, пакінуў, каб падтрымаць цябе ў гэтым. Ну, і гэта яшчэ даст табе трошкі грошы на кожны дзень, пакуль ты працуеш у гэтым маёнтку. Мы, так, бла-бла-бла. Ну, карацей, місіс Бабач пакінула, гэта мы ў нататку, ў прынцыпе, прачыталі, мы сюды трапілі толькі дзякуючы таму, што яна была вельмі незадаволена, што іх садоўнік ніколі не можа, блин, прыбраць тут. Вось, таму што ні газон не пастрыгчы, ні халеры, і вось он, карацей, падзарос. І сакрэтка ў тым, што патрэбна вось у гэтай самай ніжняй аснаванні, па-мойму, просто па калонах, па-мойму, націснуць, альбо штосьці такое. Я сам не зразумеў, дзе я там панаціскаў. Вось у гэтым месцы патрэбна панаціскаць, і тады яно чыніцца. Яно ніяк не адзначаецца, гэта можна здагадацца толькі, не ведаю як. Патрэбна літаральна знайсці проста. Зялёныя пакоі больш не будуць патрабаваць гемаў. Мне падабаецца гэта. Нам трэба зараз мотакасу шукаць, каб прывесці ў парадак. Было б няблага там нешта. Мы ж тут за садоўніка працуем, так? Так, это мы адчынілі. Салярыум, блин, усё... не ўсё тупікі. Але шмат тупікоў. Яшчэ адзін сундучок. Я спадзяюся, што гэта лічыцца, то бок калі я знайду пакой з лістом, ну, гэтую пошту, карацей, што яно ўсё не прыдзяўбецца, што я эксперымент гэты не запароў. Дарэчы, каб вы разумелі, я зараз на вельмі тоненькага зараз праходжу. Мне адзін раз не пашанцую зараз, і ўсё, і капзда. Яблык. Оп. Ом-ном-ном. О! Калідор. Трошки ратуе. Тут зачынена. Сакрэтны праход. Альбо салярыум. Давайте сакрэтны праход. Блин, сакрэтны праход там потым будзе яшчэ. Выбор такі сабе. Глядзіце, у чым мой выбор зараз.
Я могу абраць, каб мне далей было ўлева. Давайте вось гэта возьмем. Гэта не самы карысны пакой для мяне. Там жа патэнцыйны гемы можна зарабіць. Не, ён карысны. Лушу. Толькі апошнім часам я гэты пазл ужо не раблю. Раней я яго добра рабіў, зараз ужо такое сабе. Яго фейлю амаль кожны раз. У чым пазл? Адна са скрынь гаворыць праўду, як мінімум адна са скрынь гаворыць праўду. Як мінімум адна са скрынь глусіць, і у адной павінны быць гемы. Так. Чорная скрыня кажа праўду. Читаем чорную скрыню. Блакітная скрыня кажа праўду. Яны, нейкая з іх, яны альбо абедзве гавораць праўду, альбо абедзве хлусяць, альбо адна з іх гаворыць праўду, альбо адна хлусіць. Мы не можам сказаць. Таму што гэта можа быць. Так можа быць. Не, пачакайце-ка. Яны не могуць, у гэтай сітуацыі ніводная з іх не можа хлусіць. Так? Яны альбо абедзве гавораць праўду, альбо абедзве хлусіць. Тут няма такога, што адна робіць адно і адна робіць другое. Таму што калі яна кажа, што іншая гаворыць праўду, то гэта ж не хлусня. Па тыпу яна праўду аўтаматам тады кажа. Так? Гемы у скрыні, якая кажа праўду. Твою мать. Гемы ў скрыні, якая кажа праўду. А што калі гэта белая скрыня? Па тыпу гэтыя дзве яны могуць абедзве хлусіць альбо абедзве паказаць праўду, так? Мы не ведаем, так? А белая, яна можа сказаць, што гемы ў той, якая кажа праўду, так? І яна кажа праўду. Я меў рацыю. Добра. Няблага, мне падабаецца. Блин, штосьці у мяне з тупікамі сёння шмат. Это вельмі дрэнна. Па тыпу я просто не маю праходаў. Мне патрэбна тут выкінуць адзін. І зараз калідор адразу будзем адчыняць. Калі калідор будзе тупік, то халяра з ім. Па тыпу тупік і тупік, уже нічога не паробіш. Веранда. Альбо... Так, ёсць два карысных прахода. Большая верагоднасць знайсці прадметы ў зялёных пакоях. У мяне зялёныя пакоі гэта добра. Кожны раз, калі вы капаеце ў пакоі, адчыніць усе дзверы ў гэтым пакоі. Мне падабаецца і гэта таксама. Давайте, у нас ніколі не было гэтага пакою, там мы яго возьмем. Что-то... Вы паглядзіце. Сабакіны. А што тут? Я чую, як яны лаюць. Так. Что это такое? CAT. А чаму гэта нотатка? Ладно, давайте кота забираем. О, тут можно раскопать. Хто за імі даглядае? Я так разумею, працоўнікі мясцовыя. Здароў. Як вы тут? Сабакіны. Усе аднолькавыя. Так, добра. Идем далей. Проходы. Давайте веранду возьмем. Одного з пёселей клічуць патрон. Добра дамовіліся. Так. Это ёсць? Мы грошикаў зарабілі. Яшчэ один лист был отправлены. Так, аквариум. Давайте аквариум. Блин, треба было комиссариат брать. Ну да ладно, уже поздно. Нам бы ад яго больш карысці было. На жаль, взять с собой яго я не могу. Мне падаецца, гэта немагчыма. Там не... кнопки ўзаемадзеяння няма. Глядзіце, у аквариуме можна спусціць усю ваду. Як бы гэта жорстка не было, але ваду можна спусціць. Але сэнс. Гэта нагадвае архіў. Вось гэта канкрэтны акварыум мне нагадвае архіў. Гэта спальня, канкрэтна спальня. Гасцевая нават можа быць. Не, просто спальня. Гэта не упэўнены, таму што падобнае ёсць у некалькіх пакоях. Гэта бойлерная? Не, гэта тераса. Гэта тераса. Добра, а гэта у нас
А што ў іх? А чаму яны? Чаму такі выбар? У акварыумным пакоі чамусьці ёсць паказаны пакоі. То бок гэта літаральна паказаць нам нейкія пакоі. Чым іх сэнс? Так. О, пакоі з поштай. Паглядзім зараз, ці спрацавала. Заказы размешчаны. Іх тут павінна быць 3 аж. Не? Аж ну 3 іх павінна быць. Дзе вы? Ага. То бок я актываваў эксперыменты і я запароў зараз. Ну, з-за гэтага. То бок скрынкі не з'явіліся з-за таго, што пакоя, ну, паштовага пакоя не было, таму яны і не з'явіліся. У прынцыпе, лагічна, але я спадзяваўся, можа быць, можна сабе падрыхтаваць да таго моманту, пакуль ты яе выцягнеш. На потым. Так, абсерваторыя. Гэта адзіны не тупік наш. Давайте зоркі паглядзім. Сёння што ў нас па зорках? Пазоркі гэтыя. В жирных пакоях больш верагоднасць, каб былі кветкі і рубінчык адзін. Ну, неблаго, в прынцыпе. Направо. Давайте да античембера. А, пачакайце-ка, гэта ж будзе ўсё, в прынцыпе, канец, так? Давайте незвычайныя пакоі, таму што сёння я античембер не адчыняю, амаль 100%. Тым больш, што тут ёсць пазл яшчэ. О, апельсинчик. Тут можно раскопать что-нибудь. Каменчики, например, вельми корыстная штука. Так, пазл. Потребно зелененькими все зробить, так? Альбо желтенькими. Так, все зелененькими зробить. Як они переключаются? Желтый. Так, зеленый переключается с желтым по диагонали. А жоўты ідзе ўверх, калі націскаецца. Так. Ага. І мне яшчэ раз, мне патрэбна зялёненькія бы ўсё зрабіць. Зялёных вельмі абмежаваная колькасць. The Procession to Calvary адпраўляецца 9500. Дзякуй вялікі. Можна будзе гульню са спіса прыбраць? Я на яе неяк 500 дайсу закінуў, яна так і вісіць. А якую? Давай мегапазерскі так. Ну, я бы не прыбіраў яе са спісу. Я, можа бы, падумаў бы яе перакінуць на што-небудзь, але калі гульня мне самому цікава, то я бы яе не прыбіраў увогуле. А верагоднасць таго, што яна будзе з тых, якія мне не цікавы, вельмі нізкая, таму што мне амаль увесь спіс. Мне 95% спіса цікава. Так што пішы назву, падумаем яшчэ. Так, жоўтенькая нам не падыдзе, нам патрэбна зялёненькую тады перасунуць. Зялёненькія у нас атрымліваецца ў двух месцах. Гэта так. Вось гэта так. Вось так і вось так. Пум, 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 пум. Глядзіце, майстар пазлоў. І яшчэ на 2. Колькі у нас ужо? 12 манет кожны дзень будзе. Мы ж багатыя. Так, наш эксперимент не вельмі ўдалы. І у нас засталася одна дзвер. Літаральна у нас больше няма дзвярэй. Это может быть конец забега зараз. Нет, одно. Собакины. Вітаю вас. Блин, а так крокаў шмат, а? Такі забег, у прынцыпе, падавалася б неблагі. Дайнінг рум. Давайте яго. А не, камісарыят. Давайте яго. Хоць куды-небудзь будзе грошы скінуць зараз. Что у нас есть? Гемы, ключи и набор гемов и бананы. Не, давайте притрымаем тады грошы. Может быть, мы заморозим этой грошы до завтра. Набор ключей можно будет набыть. Студыя драфта. Бяром яе. Яшчэ один пакой, які дадасться нам у драфт. Казино. Окей.
Дарміторій, гэта па тыпу месца адпачынка. Кожны раз, калі вы ўваходзіце пасля таго, як выцягнулі пакой, атрымліваеце 10 крокаў. Вежа. Заўтра вы будете пачнеце з адным ключом за кожны пакой, часовы пакой у вашым драфце сёння. Ну, давайте казино. Мне падаецца, казино самое такое. Там можна будзе нешта выйграць. Нешта нестабільнае, але ж з некаторымі шансамі плюсу, правильно? Так, а дзе? Я чую. Пешка і тут ёсць. А дзе? А вось она. The safe place. Можна перакінуць на Archmage Rises. Safe place. The safe place. Я, по-моему, глядел. Так, я нечто... Ну, я зараз скриншотик мне подказывается. Блин, ну я не ведаю. Safe place выглядает, ну, такое. Неблаго. Драматичный point and click. С социальным контекстом. Ну, в принципе, не ведаю. Я просто... Archmage Rises я докладно ведаю, а гэтую не вельмі ведаю. Я зараз думаю. Давай подкину дайс. Перакидывать, не перакидывать. 1-2 будзе перакидывать, 3-4 будзе не перакидывать. Не перакидывать, мне дайс сказал. У мяне былі сумневы наконт гэтага, але дайс усё вырашыў. Так, пакой бяспекі. Давайте-ка яго. Тут у нас не только шмат чагосьці. Так. Зараз неблага можна было бы Dark Room выцягнуць. Конкретно з-за таго, што ён напрамкі дае. Давайте яго. Нягледзячы на тое, што ўсляпую будзем зараз пойдзем, але мы пойдзем зараз назад раптоўна. Вось так. Пофіг на што мы выцягнем зараз. Вось так, напрыклад. Опа! І ключик у нас трапіў. І ўсё, в прынцыпе, больш нічога няма. Бібліятэка. Можна battery pack забраць. Давайте бібліятэку зробім. Яна яшчэ нам дазволіць трошкі даследаваць маёнтак. Кніга. Во! Сусветы і руны. Професор Р. Виллард. Добра. А хто колькі... Зноў жа. Падарыла... Gifted by Simon P. Jones. Это мы падарылі ў бібліятэку яе. І мы першы, хто яе ўзяў. Ну, вядома, таму што мы яе набылі. Лагічна, у прынцыпе. Ну, калі не перакідваць, давай я яе прасуну. Дамовіліся. Так, мы ўжо, ў прынцыпе, базу... Пачакайце-ка. Гэта я ўжо... Глядзіце, я знаходзіў гэтую кнігу, але яна была разарваная. Не хапала кавалкаў. Давайте я просто скриншоту яе паднараблю і нейкія новыя дэталі, якія заўважу. Гэтыя старонкі ўжо былі. Гэтыя старонкі былі разарваныя. Аринда Аріес, Фен Аріес, Эрая, Карар'яка, Арк Аріес. Лучшие, іх можа быць колькасць. 6, там 5. Колькі іх палічыць? Які метад транспартыроўкі быў асноўны ў гэтым сусвеце. Але колькі атрымліваецца? Вось оно. Маршруты гэта падказвае, чым карысталіся. Надвор'е. Што на іх у выніку можна чытаць сігілы гэтыя. Вось гэта нататкі. Тып іх агрыкультурная. О, на The Safe Place 10 000 адправілася. Дзякуй вялікі. Раптоўна. Так. Мілітарыстычная метраполія, акадэмічная, індустрыяльная, спірытуальная, паэтычная. Розныя і колеры, што ён азначае? Розныя, 8 розных. Яны адпавядаюць колерам гэтай тэрыторыі.
У выніку яны кажуць нам пра чаму так колеры ў гэтым сусвеце важныя. І памятаеце, казалі, што чорны па тыпу вельмі палітычны, гэта старажытны колер чорны, і ён вельмі палітычны, палітызаваны. Так. І Grand Realm Fen Aries, гэта дзе мы зараз. І вось яго асноўнае тлумачэнне. Транспартыроўка ў ім гэта дарогамі ў асноўным карэтамі, пахмурнае, туманнае надвор'е, жывуць там у асноўным мілітарысты і колер іх чырвоны. Гэта будзе вельмі важна потым, таму што мы іх бачылі некалькі разоў ужо. Яны ўжо сустракаліся гэтыя баннеры. Але я не разумею пакуль нават куды з ім ісці. Так, пакоі і прыслугі. Але я бы жадаў даследаваць больш. Палову крокаў згубіць, гэта да халеры крокаў мы згубім. Ключ за кожны, давайте тупік возьмем сабе і ладно. Атрымаем сабе ключ за кожны гэтую спальню у сваім. Існуе 12 асноўных ключэй, гэта хлусня. Так, ключиков набралися. Mr. Ruota, Mrs. Babbage has told me that you will be overseeing network. You'll be overseeing my network maintenance over the next few weeks while I will be gone, and I apologize in advance for the extra workload. I believe I will be back in Reddington by the middle of February, but even that is not a certainty. Either way, I do not anticipate there will be any major issues while I'm gone, as the difficulties we were having last month with the terminal connections seems to be resolved. If there is an emergency and you find yourself having to enter the central server site, I have set you up with a temporary admin key to allow you access to the network administrator controls. Admin key, first 4 letter of your last name, followed by first initial. The first and fifth character should be capitalized. If you have any questions, please let me know in the next few days before my departure. Mr. Ruota, гэта нехта, мне патрэбна імя поўнае Руоты. Гэта нехта з прыслугі, і ёсць адмінскі пароль ад тэрміналаў, які дае поўны доступ да іх. У тэрміналах захавана яшчэ інфармацыя. Што у нас яшчэ? Hartley, так, I know we spoke often of this day, and I don't think there is anything I can say of the past 40 years that I haven't already attempted to tell you in numerous times in the past. Half-state gratitude always interrupted with tactful and polite repudiation from you. I had always known this final letter could give me the perfect opportunity to finally express myself uninterrupted by you and unfettered by social graces, but I don't feel the inclination to say aloud what has always been unsaid between us. With my passing, I release you from your post and service to the Sinclair family and implore you to live the remainder of your years on your own terms, as scary and unfamiliar of a concept as that may be to you. Besides, I think I'm a more junior wallet would be better situated to meet the needs of young Master Simon. To that end, if you wish, you may stay on loan enough to oversee the training and the establishment of your successor in their post. But as soon as he or she has a lay of the land, my instruction for you to quit must be satisfied. Ignoring what I imagine your objections might be after reading this, I have decided to leave the lake house in Trinsdale to you and your family. My lawyers have all the details of the gift and will be contacting you shortly about the particulars. For the past 4 decades, you have served willingly as a subject and victim to my many whims, games and riddles, and so rest assured, unlike my nephew, you will not be put to yet another challenge to prove yourself worthy in this matter. The house is yours without strings or stipulations. I had for a time gleefully entertained the notion of employing Anne as a house manager of your new residence, but I knew the humor of such a prank would be entirely lost on you, to say nothing of her. Until we meet again, my friend Herbert. Это ліст ад памёрлага Герберта Синклера, таму, хто будзе тут. Так, пасля гэтага. Ліст. Чый гэта пакой? Просто мне, зразумейце, гэта Хартлі. Хартлі павінен пакінуць, як толькі скончыцца, я уступлю ў спадкаемства, то бок атрымаю маёнтак. Хартлі павінен, альбо яна павінна перадаць працу. Містер Руота. Руота гэта апошняе імя, я не памятаю, я
Калі не зрабіў скриншота. А ты, супакойцеся. Не, ну можете не супакойвацца, просто хотя бы по столу не бегайте мне тут. Так. Так. Master Bedroom. Это все не кликается. Сюды могли позвонить, и прислуга могла отредагаваць, але гэта літаральна для одного человека пакой. Ну, ложа как минимум на одного человека. Вітаю, Орегано. А, ты в сенсе, я такі, блин, у сенсе, ты ж уже тут давно. Вось, а потом я зразумеў, што гэта да катоў. Каташки отказали. Так, чорный покой. Даркрум нам далеко не правядзе нас, на жаль. Зараз услепую обираем. Нешта рэдкае за гемы. Давайте вось гэты рэдкі покой за гемы. Блин, тупиковы. Это не вельмі круто. Я могу замяніць штосьці на штосьці. Ну, по типу, гэты покой дазваляе абменьваць рэчы. Я могу, напрыклад, абмяняць свае грошы на гэтае самае, на гемы. І ўсё будзе ў гемах. Але мне столькі гемаў не патрэбна. Ключы на гемы, ключы на золото і... атрымліваецца, мы можам абменьваць гемы на... памяняць гемы і золото месцамі, то бок это будзе да халеры гемаў. Я могу памяняць гемы і ключы месцамі, я могу пераключыць ключы і... Блин, можа гемаў... Не, давайте просто набудзем гемаў, гэта будзе танней просто. Просто танней атрымаецца. В маім выпадку. Як далёка у нас крама? Крама не тое, каб далёка, мы некалькі пакояў адсюды. Пройдзем просто і ўсё. Тэрмінал, так? Мы тэарэтычна можам зараз паспрабаваць раскрыць пароль гэтага самага, адмінскі пароль. Мне толькі патрэбна на нататках паколупацца. Пакуль у нас такая магчымасць ёсць. Давайте малюнкі, скриншоты. Правило наступнае. Мне трэба ведаць, каго там звольнілі. Мистер не звольнілі, а тое, што выкінута было. Мистер Рота, мистер Бэббидж сказал мне... Миссис Бэббидж сказала мне, што вы будете прыглядаць за сістэмай, пакуль мяне не будзе. Рота. Калі я памру. Так, ну гэта... Рота. Дзесьці Рота ўзнікае? Мне патрэбна знайсці хоць нейкую нататку з Ротай. Я не думаў, што іх імёны будуць важны, і таму я імёны дрэнна запамінаў. QWERTY 1.34. Ну там літаральна ёсць тлумачэнне на гэта. Так, это не бескорыстная. География. Это мы далеко уже вертаемся. Колеры. Пазл с колерами. Кортни. Это не тое. Дзённік чалавекі садоўніка. Это не тое. Гейб. DC Power Incorporated. Sinclair. Гейб, так. Бриджит узгадываецца. Мистер Ривейн. Энн Бэббидж. Ривейн. Ривейн, вы больше у нас не працуеце. Это вось яно было. Гэта выразкі з газеты я зараз пераходжу. Я, на жаль, не магу вам гэта нормально... Не, ну я магу тэарэтычна пастрыміць, але тут просто, што больш лупацца прыйдзецца, каб гэта зрабіць. Так, ну тут атрымліваецца ўсё. Я прайшоў. Я не трапляла мне імя, на жаль. Калі яно і было дзесьці, Рота, гэта нешта... Зноў жа, першыя 4 літары вашага... гэтага... прозвішча. Але Рота, Рот, і потым першым ініцыялам. Мне патрэбна поўнае імя гэтага самага, ну, чалавека, Роты, містер Рота. Это той, хто будзе назіраць
Карткавая система. А, давайте у систему зайдем. Может быть, тут у нотатках, может быть... Ён же Swan Song у нас пароль был от этого. Пароль приняты. Паспрабуем знайсці гэта... Может быть, у нотатках там же листы были? Эмейлы. А, эмейлы можно только прочитать у гэтым самым. У офисе. На жаль. Передача данных. Передача данных оценки недоступна. Мы до гэтага нават близко не подбираліся. Гласарый терминал. Информация. Объявление. Не указывается, кто сказал. Змены. Маунт Холли. Поразмовляйте з мисс Бэббидж. Так. Это все инструкции выключены. Специальные загады. О, можно специальный заказ зрабіць на наступны раз. Ну, тут такое. Не вельмі карысна зараз. Я не ведаю. Не ведаю, які там... Атрымліваецца, можна увесці нейкі іншы пароль і атрымаць адмінскі доступ. Не ведаць бы, які пароль. Добра. Я шоў у краму і жадаў набыць сабе гемаў. Ключы таксама важна, але не настолькі... А, ключ, блин, дорого. Нехай сабе 4 гема набудем. І ўсё. Банан не будем набываць. Няхай он застаецца там. Гніе далей. Так, і гэта апошнія дзверы, якія ў мяне засталіся. Я спецыяльна гемы набываў, каб можна было прайсці, і ў мяне было больш шансаў. Халера. Ну ладно, давайте. Адзіны пакой толькі ёсць. Зале гэтая. 6-7. Гэтай старонкі ў мяне ўжо ёсць. Царква. Ну, такое сабе. Так само. На цивилизацию 4 отправляется 10 тысяч. Дякую вялікі. Вітаю, Чпатейта. Не пашанцавала мне ў гэтым забеге. Я спадзяваўся на воркшоп, таму што ў мяне шмат чаго, і я зараз магу тэарэтычна запаліць гэты самыя свечкі. Тэарэтычна. У мяне там не хапае аднаго прадмета для гэтага. Вельмі тэарэтычна. Ну ўсё. Гэта апошні пакой, по-моему, так? Які мы можам паставіць. Я не бачу, не, больш дзвярэй няма. Все зачинено. Давайте планетарию и конец забега тогда. Планетариум ничего не изменилось. Конец дня. На жаль. Забег так-то неблага шоу. Мы нават з двух бокоў да прыгожай гэта дабраліся. Вось. Мы павінны былі яшчэ атрымаць сабе зоркі ў канцы, так што гэта таксама пазітыўна. На гэтым. Гэта ўжо я на 20 хвілін затрымаўся, мне трэба ісці працаваць. І працы яшчэ хапае, таму я вас перадам далей, калі знайду каму перадаць. Глядзім, хто ў нас ёсць. Залейліскек зараз гуляю ў 3 Warcraft. Давайте я вас да яго адпраўлю. Паглядзіце на 3 Warcraft. Вось. А з вами я развітаюся. Завтра мы гуляем у мод для The Elder Scrolls. Мод для The Crusader Kings, які дадае The Elder Scrolls унутр гульні. То бок мы будем гуляць у стратэгію пра каджытаў, карацей. Хутчэй за ўсё мы будем каджытамі. Вы бачыце каджыты. Добренько. Я жадаю вам добрага дня. Побачымся з вами завтра. Жадаю вам добра адпачыць, хто адпачывае, і добра папрацаваць для тых, хто будзе працаваць. До побачення.